Добрый вечар. Добрый вечар. Мы зараз будзем пачынаць. Увогуле зраблю зараз уступ. Калі вы глядзіце гэта ў запісу, і гэта вельмі верагодна, я буду запускаць музыку падчас стрыма усяго. І гэтая музыка будзе чуйна яе, я прыбяру яе з твіча, з водаў твіча, то бок з запіса стрыма. Калі вы яго глядзіце на твічы, то музыкі ў вас на фоне не будзе. Зараз яна выключана паўсюль. Зараз я яшчэ уключу трохі пазней. Калі вы глядзіце гэта на Ютубе, то хутчэй за ўсё музыка будзе. Я спадзяюся, Ютуб мяне не пабаніць за гэта. Калі патрэбна будзе, я буду перазаліваць гэтае відэа без музыкі. Таму, калі вы человек, які слухае ў запісе, то вы можете паставіць што-небудзь сваё на фон. Бо я не ўпэўнены, мне падаецца, гэта вельмі будзе ствараць настрой, скажем так. У любом выпадку давайте пераходзіць да, скажем так, яшчэ працягваць уступ. Уступ займе прыкладна яшчэ некалькі хвілін. Я увогуле патлумачу, што я жадаю, ну, што я чакаю сам ад стрыма, што я распавяду. Вось. Ідэя наступная. Я збіраюся на стрыме больш апавядаць, рассказывать про ДНД, рассказывать аб тым, як уключыцца ў гэтае хобі, як яго пачаць, нават калі вы нічога не ведаеце пра гульню, нават вось абсалютна нічога не ведаеце, я буду патлумачыць самых базавых рэчаў. Пры гэтым я спрабую праскочыць увесь досвед у 7+ гадоў, якія ў мяне ёсць. Таму гэта можа быць часткамі, я паспрабую закрануць як мага больш тэм, але пры гэтым я паспрабую іх зрабіць, ну, распавесці пра іх, пра тое, што будзе бянтэжыць людзей на пэўных этапах, але пры гэтым я яшчэ не буду паглыбляцца настолькі, таму што на кожны з пунктаў, які ў мяне ёсць сёння, людзі робяць відэа і цэлыя каналы толькі аб гэтай тэме. Толькі на цэлую тэму адну, і там цэлыя каналы па шмат десяткаў гадзін. Вось. На лекцыю з півам без праблем. Сядай, праходзь, сядай. Вітаю, Арыгана. Без праблемаў, сядзіце, адпачывайце. Музыку я зараз уключу. Я спадзяюся, на Ютубе ў гэты момант музыка не знікне, але калі што будзе перазаліў тады. Я яшчэ пасачу. Давайте спачатку музыка. У нас увогуле гэта, зноў жа, як я ўжо распавёў, у нас будзе па парадку. Я буду больш раз апавядаць. Я не ўпэўнены, колькі мы закранем з усяго таго, што я нарыхтаваў. Я спрабаваў быць сціплым, але пры гэтым кожная тэма можа быць бясконца. Я магу распавядаць пра яе гадзінамі, таму давай я паспрабую быць адначасова і сціплым, і пры гэтым максімальна вось наколькі магу паглыбіцца. Зноў жа, калі у вас ёсць пытанні, а пытанні у вас могуць быць увогуле нават не са спіса таго, што мы сёння абмяркоўваем, калі ласка, задавайце іх у чаце, задавайце іх на Ютубе, задавайце іх на твічы. Ну, на твічы каменты не адсутнічаюць пасля таго, як ужо стрым прайшоў. Але калі вам цікава, задавайце іх нават на стрымах далей. Я заўсёды рады паразмаўляць на тэму ДНД, таму я шчаслівы толькі падзяліцца сваім досведам. Вось. Пачнем мы з самага пачатку, і калі вы чалавек, які, зноў жа, вось у нас уступ, ну, прыкладна зараз мы ўжо будзем скончваць уступ. Увогуле пра ДНД, давайте пра канцэпт самой гульні. Для тых, хто не знаём абсалютна, як гэта гуляюцца і не ўяўляе. Гэта прасцей паказаць. Дайце-ка я упэўнюся, што музыка не будзе мяне прабіваць. Я трошкі заніжу. Вось. Калі вы не ведаеце, як увогуле гэты канцэпт працуе, гульня сама па сабе мае вельмі просты канцэпт. Яго аснова ў тым, што ёсць два, я буду маляваць сёння даволі шмат, ёсць, вам патрэбна мінімум 2 чалавекі для гэтай гульні. Можна і ў адзінку, але гэта губляе 80% сэнсу гэтай гульні. Ёсць 2 чалавекі. Адзін з іх будзе вядучый, альбо, як яго называюць яшчэ, Dungeon Майстар, майстар падзямелляў, гэта вядучы гульні, і ёсць гулец. Ну, просто гулец, я тут Г паставлю. Рэдактар гэта Obsidian? Не. Вітаю, Stable Chaotic. Пра які рэдактар гаворка? Бо ў мяне літаральна Notion адчынены, злева Notion адчынена, справа Paint. Я вам на гэтым літаральна ўсё натлумачу. Карацей, гульцы дзеляцца на 2 тыпа. Вядучы, Dungeon Майстар і гулец. Паміж імі адбываецца толькі адно взаемадзеянне. Dungeon Майстар, вядучы, апісвае наваколле. Напрыклад, ён апісвае, дзе знаходзіцца персанаж, што знаходзіцца навокал, ён апісвае ўсю сітуацыю, праводзіць поўнае апісанне таго, што
знаходзіцца навокал і можа быць стан персонажа альбо яшчэ што-небудзь. Пасля гэтага гулец, калі апісанне скончана, гулец апісвае тое, што ён будзе сваё дзеянне, што ён будзе рабіць у гэтым асяроддзі. Гэтае дзеянне звычайна змяняе асяроддзе. То бок у нас ідзе апісанне, потым ідзе дзеянне, і гэта дзеянне змяняе асяроддзе, якое апісвае зноў Dungeon Master. Вось і ўвесь канцэпт гульні. Гэта ўсё. І каб вы разумелі, я зараз вярнуся да зацікаўленасці, тут ёсць дзве цікавыя тэмы у гэтым. У гульне, каб яна, падавалася бы, проста гэта будзе гутарка, так? Але ёсць вельмі важны момант. Справа ў тым, што калі робіцца любое дзеянне, альбо можа і пры стварэнні асяроддзя, у нас ёсць момант невядомасці. І гэтая невядомасць заключаецца ў тым, што калі герой альбо Dungeon Master асяроддзям спрабуе зрабіць нейкае дзеянне, ён не заўсёды можа зрабіць яго на 100% упэўнена. То бок, у нас ёсць дайсы, гэта кубікі, якія кідаюцца, якія дапамагаюць вызначыць, ці добра, напрыклад, у героя, у гульца, атрымалася зрабіць пэўнае дзеянне, яго дзеянне. І тады ў яго альбо атрымалася, альбо не атрымалася. І гэтая невядомасць прыводзіць да таго, што у пачатку ДМ ведае пачатак гульні і ведае, у чым знаходзіцца становішча. Гулец і рэзультаты яго дзеянняў невядома ні гульцу, ні Dungeon Майстру. У выніку две групы, два бакі не ведаюць, якога хера будзе ў выніку адбывацца. Гэта атрымліваецца гісторыя, у якой няма, ніхто не ведае дакладна, чым яна скончыцца. У гэтым і ўся цудоўная частка ДНД. І ўвогуле ў любой настольнай гульні у вас ёсць, вы не ведаеце на 100% дакладна, куды гэта пойдзе. Вы не ведаеце, чым гэта скончыцца. Гэта гісторыя, якая разгортваецца літаральна адразу вось перад намі. У гэтым, вось, гэта ўвесь канцэпт ДНД. Я вам зараз патлумачыў усё астатняе, што можа быць, што бы толькі не было ў гульне. Гэта ўсё выкарыстана для таго, каб вызначыць, скажем так, спрасціць некаторыя рэчы і абмежаваць, скажем так, альбо Dungeon Майстра, альбо гульца. Усе правілы, якія ёсць, усе выданні, якія выйшлі, ўсё, што ёсць вышэй на гэтую канструкцыю, гэта дадатак хутчэй. Таму што ў сэрцы гульні знаходзіцца вось гэта. Вось гэта частка, з якой вы будзеце ўзаемадзейнічаць усю гульню. Давайце прыклад. Калі гэта не зразумела, давайце прыклад. Напрыклад, я Dungeon Master. Але на тое, як пойдзе гісторыя ДМ больш уплывае, там ёсць нюансы. Давайце прыклад. Я апісваю сітуацыю, я Dungeon Master. І я гавару, што вы персанаж, мы яшчэ, напрыклад, нам вядома, хто гэта, не ведаю, Конан Варвар, не ведаю, хто-небудзь, нейкі персанаж, ён знаходзіцца ў лесе, альбо вы, як персанаж, знаходзіцеся ў лесе і ідзеце па яму. Зараз цёмна і чуйна птушкі, якія пяюць. Ужо пакрыху сонца заходзіць заходзіць сонца, становіцца змрочна і трохі холадна. Вы чуеце, як дзесьці ў лесе раздаюцца гукі. Вы, як чалавек, якому даволі шмат часу правёў ведае лес даволі добра, гэта не вельмі падобна на жывёл, якіх вы ведаеце. Што вы будзеце рабіць? У выніку, у гэты момант я перадаю дзеянне да гульца, і гулец вырашае, што ён будзе. Ён будзе рыхтавацца для атакі, ён можа засаду падрыхтуе, можа ён збяжыць, можа ён яшчэ што-небудзь зробіць. Я не ведаю, што зробіць гулец у гэты момант. Вось гэты момант невядомасці адбываецца. Я не ведаю, што зробіць гулец, і гулец гаворыць, напрыклад, вы, як гулец, вы прынялі рашэнне. Я не ведаю, якое яно будзе, і калі яно, напрыклад, уявім сабе, што вы вырашылі падняць уверх свой меч, альбо лук, альбо магію. Вот, што бы у вас не было ў вашага персанажа, вы падрыхтаваліся для нападу. І я ведаю, вы, як гулец, не ведаеце, што ж гэта набліжаецца да вас. З вашага боку, з майго боку, ёсць момант невядомасці. Што вы зробіце? І з боку гульца ёсць момант невядомасці. Вы не ведаеце, што дакладна там знаходзіцца ў гэтым лесе. Гэта можа быць лешай нейкі. Гэта можа быць проста дзік, проста даволі тоўсты, а вы дрэнна яго распазналі. І нават калі у вас узнікне канфлікт і бойка, то мы не ведаем выхад гэтай бойкі, бо
як у вас ці атрымаецца у вас перамагчы гэтую істоту ці не атрымаецца, мы не ведаем. Вось. Такім чынам у нас атрымліваецца две групы, якія не ведаюць канчатковай канца гэтага дзеяння. Вы, як гулец, сказалі, вы падрыхтаваліся да бойкі. Я апісваю, што же выбірае на вас з лесу, і вось яна ДНД. І так, гэта змяняе асяроддзе, то бок на вас ўсё ж такі выбірае, напрыклад, гэта быў вялікі дзік. Гэта змяніла асяроддзе, і далей вы ўжо бачыце сваю цэль, вы добра схаваліся, мы ацэньваем, наколькі добра вы схаваліся, калі вы вырашылі, што гэта схавалася. Вырашаем гэта дайсамі, кідком кубікаў, што дадае рандомнасці, невядомасці гульня. І ў выніку мы працягваем далей. Гэта новая сітуацыя, у якой я зноў дадаю штосьці ў гісторыю, а вы неяк на гэта рэагуеце, але бо дадаеце свае варыянты. Можа, ваш персанаж можа лётаць. Адкуль мне гэта, я магу пра гэта ведаць тэарэтычна, але вы вырашылі, што зараз вы ўзляцелі. У вас ёсць магія палёта. Вы ўзялі і ўляцелі нахрен з гэтага лесу. Таму што фіг яго ведае, правильно? Таму, калі у нас такая сітуацыя ёсць, усё астатняе гэта проста дадатак. Давайте, у прынцыпе, усё. Я пісаў вам. Гэта замест уступа, калі вам цікавы такі канцэпт, як вы заўважылі, тут няма нічога ні пра сусвет, ні пра правілы. Усё астатняе мы будзем паглыбляцца ў дэталі зараз пачынаючы, але пачынаючы пасля гэтага моманту ўсё астатняе гэта хутчэй дадатак. Яно хутчэй удакладненне нейкай сітуацыі. Так, паехалі па новай. Добра. Я буду адзначаць, каб вам удобна было, зручненька было сачыць, я буду адзначаць пункты, якія мы прайшлі, і пойдзем далей. Захавацца нельга? Не, захавання няма. Гэта таксама дадае моманту драмы, скажем так. ДНД звычайна гуляецца альбо адметнасць свету. Такое можа быць. Зноў жа, усё астатняе наверх. Я вам пісаў зараз канцэпт, усё астатняе наверх з'яўляецца выключна таго, чаго вы жадаеце. Гэта не важна. Гэта важна і ў той жа момант не. Правілы не прадугледжваюць, правілы ДНД не прадугледжваюць захавання для персанажа альбо нейкага спосаба яго простага выратавання, так? Ёсць заклёны, напрыклад, на тое, каб ажывіць персанажа, але гэта нюансы, скажем так. Усё нюансы з'яўляецца. Вось. Калі вы жадаеце у вашым сусвеце, каб вы захоўваліся і перад небяспекай неяк рабілі, вы павінны гэта самі ўвесці. Правілы на гэты момант у ДНД ёсць шмат выданняў, але мы да гэтага дабяремся яшчэ. Так, для пачаткоўца. Правілаў шмат. Правілы ёсць некалькі кніг, некалькі выданняў, але зараз давайте паспрабую трошкі з іншага боку. Чаму вам не патрэбны правілы? І ў той жа момант яны вам патрэбны. Правілы ствараюць у гэтай гісторыі, у гэтым канцэпце, ствараюць пэўную мяжу паміж поўнасцю фантазіяй і, скажем так, фізічнай мадэлью, рэальнасцю. У выніку у нас атрымліваецца такая сітуацыя, што пэўны гулец можа хацець той, які больш жадае фантазіі, пэўнай фантазіі, ён не абмежаваны тэарэтычна ніякімі, калі няма правілаў, то гулец у фантазійным сеттынгу можа раптоўна дастаць бластер. Дастае бластер і страляе ў ворага, альбо анігілятар, альбо зорку смерці прызывае, не ведаю. Калі няма правілаў, то мы маем поўнасцю неабмежаваную фантазію і гульня схіляецца да поўнай фантазіі. Так? Калі мы дакладна занадта глыбока ўваходзім у правілы, то мы пераходзім у рэжым сімулятара, у якім нам патрэбна, вельмі важна, як любы фотон праходзіць скрозь, як фотасінтэз на дрэвах фармуецца, правильно? Мы ўходзім глыбока ў рэальнасць. Правілы ствараюць сярэдзіну паміж фантазіяй і рэальнасцю, стварае зручную пляцоўку, на якой рэалізм абсалютна не мае неабходнасцей і абсалютны хаос не адбываецца. Пры гэтым вы, калі жадаеце, вы можете заўсёды схіліць гэта альбо ў адзін, альбо другі бок. У выніку вы атрымліваеце гульню і нейкі свод правілаў, гэта звычайна называецца рулбук, альбо проста набор правілаў. Вось. З якімі вы можете размаўляць у выніку паміж данжан-майстрам і гульцом, і гульцамі ўвогуле ўсімі людзьмі за сталом, атрымліваецца нейкая пэўная
мова, скажем так, спосаб абмеркавання таго, што адбываецца. То бок у вас ёсць пэўнае чаканне. У вашым сусвеце, у вашых там падзеях гэта нармальна, калі героі скочуць на 20 метраў уверх. Гэта нармальна. І вы знаходзіце ў гэтай сярэдзіне паміж поўнай фантазіяй і рэальнасцю, таму што як у вашым сусвеце атрымліваецца, што ўсе могуць скакаць на 20 метраў уверх. І вось у такіх нюансах, як бы правілы, яны даюць вам адразу набор такіх правілаў, якія гавораць, што скокнуць вы можете толькі на пэўную колькасць метраў, вы можете стрэльнуць на столькі-то з лука, вы можете ударыць на столькі-то сілы, вы можете быць вось настолькі разумным, і у вас складваюцца пэўныя чаканні. У залежнасці ад выдання гэты свод правілаў ён змяняецца, і ён можа схіляцца зноў жа паміж гэтымі двумя крайнасцямі, як у фантазію, так і ў рэалістычнасць. Яны могуць змяняць быць больш зручнымі, менш зручнымі, але ўсё гэта выключна, запомніце, правілы важны для таго, каб у вас была агульная мова размовы паміж усімі гульцамі за сталом. Таму яны вам патрэбны, і ў той жа момант яны могуць яны вам не абавязкова патрэбны. Вось гэта калі вы можете самі заснаваць сваю размову, скажем так, паміж гульцамі, альбо ўсе згодны не карыстацца такімі правіламі, вы можете іх выкідваць. Вы можете нічога больш не рабіць, вы просто працягваеце на асноўным канцэпце. Вось гэта складаная думка для пачаткоўца, і я рэкамендую вам усё ж такі узяць правілы, таму што яны як мінімум ствараць для вас і для іншых чаканні, што будзе. Таму для пачаткоўцаў я рэкамендую, карыстайцеся правіламі, але памятайце, што яны вам не абавязкова патрэбны. Калі вы не жадаеце імі карыстацца, вы не абавязаны імі карыстацца. Вітаю, Сэнвел. Зноў жа, я буду ісці пакрыху па ўсіх топіках, так? І я разлічваю, што гэта будзе хутчэй такая як лекцыя, якую можна паглядзець у запісе, таму што мы будзем пакрыху прасоўвацца па спісу, і, магчыма, не ўвесь спіс нават закрыем сёння. Вось. Давайте праверу, ці нармальна гука яшчэ. Калі у вас ёсць пытанні, у вас з'явіліся нейкія пытанні, абавязкова задавайце іх у чаце у любы момант, які вы лічыце зручным для вас. Я буду спрабаваць на іх адказваць абавязкова. Калі вы глядзіце гэта ў запісе, пакідайце каментары, я ўсе каментары буду чытаць, бо такім чынам я змагу зразумець, якія тэмы я не закрыў. Бо тэм да халеры, цэлыя каналы зроблены той выключна на гэтай тэматыцы, і кожны з пунктаў, які я абмяркоўваю, вось гэта была тэма для відэа. Я, по-моему, можа відэа 10 за ўвесь час праглядзеў на тэму таго, якія правілы каму патрэбныя, каму не патрэбныя. Гэта гадзіны і гадзіны контенту людзі робяць. Вось. Давайте да наступнага. Адкуль пачынаць чалавеку, калі вы ўжо ведаеце канцэпт і ведаеце правілы? Адкуль вам пачаць? Вы можете, у вас ёсць некалькі шляхоў. У залежнасці, і яны залежаць у асноўным ад таго, які доступ да ДНД у вас зараз ёсць. Я пачынаў з моманта, калі ніхто навокал, большасць людзей, якіх я ведаў, не ведала пра ДНД ўвогуле. Калі і ведала, то ведала аб тым, што існуе Baldur's Gate, першы і другі, тады трэцяга не было, так? І навокал мяне не было ніводнага 0 гульцоў ДНД. Пры гэтым я такі чалавек, што мне зручней, скажем так, мне са сваімі знаёмымі значна прасцей, чым шукаць нейкую незнаёмую групу. Гэта мой досвед. Але калі вы, у залежнасці ад таго, які у вас станы, каго вы ведаеце, вы, можа быць, ужо ведаеце людзей, якія гуляюць, вы можете паспрабаваць далучыцца да іх. Калі гэта будзе трошкі прасцей, чым тое, пра што прайшоў я. Калі у вас ёсць група знаёмых, вы можете паспытаць людзей навокал. Вы раптоўна знойдзеце, што людзі навокал вас ведаюць пра гэта. І гэта звязана трошкі з наступным пунктам. Вам патрэбны людзі. Вам патрэбна мінімум 2 чалавека для гэтай гульні. Вы і хтосьці яшчэ. Для гэтай гульні патрэбна дастаткова 2 людзей. Можна больш. І нават рэкамендую больш. Але вам не абавязкова сабраць гіганцкую групу, вам не абавязкова знайсці шмат людзей. Дастаткова камфортна гуляць з 3-4 гульцамі і адным вядучым. Гэта камфортны варыянт. Так зроблены правілы, яны разлічаны больш на 4, прыкладна 4 чалавекі ад 3 до 6. Пры гэтым вы не абмежаваны колькасцю. Тэарэтычна вы можете набіраць як мага больш людзей, альбо спыніцца толькі на адным суразмоўца, хутчэй. Ты выбраў сабе кампанію для гульні ў ДНД? Так, літаральна з нуля, абсалютна з нуля, і больш за тое некалькі такіх кампаній. Каб вы разумелі, я некалькі я паказаў гэтую гульню розным групам,
пачаткоўцам, якія некаторыя з іх увогуле былі не зацікаўлены ў гульнях, ніякіх, ні камп'ютарных, ні настольных. Ім проста было, скажем так, цікава пабавіць час разам, і ўсё. І гэтага дастаткова. Я ім пра гэтым людзям паказваў толькі адну сесію, і потым яны прыйшлі зноў да мяне, жадаючы яшчэ. І я лічу, што у вас будзе тое ж самае. Вам не абавязкова, у мяне ёсць досвед, але гэта спрацуе нават, калі вы пачаткуеце. Дылер, так. Ось. Пачынайце з таго, што даведайцесь, хто, знайдзіце як мінімум аднаго чалавека, знайдзіце гульца. Далей пункт у нас. У мяне няма з кім пагуляць. Што рабіць? Гэта мой выпадак. Няма з кім пагуляць. Увогуле няма з кім пагуляць. Я яшчэ і інтраверт, ну, каб вы разумелі. Мне даволі складана, для мяне жудасна выглядае думка пайсці і на вуліцы пазнаёміцца, альбо там напісаць нават у чат. Мне складана. Ну, шчыра, такая ёсць сітуацыя. Ну, неяк я на Твічы сябе утульна адчуваю, але не заўсёды, не ва ўсіх сітуацыях. Я не ведаю сам, і калі гэта працуе, калі не. Але вось знайсці чалавека незнаёмага і з ім пачаць гуляць у ДНД, для мяне нешта як дзікасць. Знайдзіце чалавека, з якім вам будзе утульна. Проста утульна. Чалавека, якога можа зацікавіць ДНД, і паспрабуйце адзін на адзін. Вам не абавязкова шмат людзей. Лепей больш. Калі вы зможаце знайсці больш, знайдзіце больш. Калі вы не ведаеце, дзе шукаць, існуюць зараз для неінтравертаў варыянты. Возьміце, існуюць групы, збіраюцца у Інстаграме, у Дыскордах, у інтэрнэце. Усё залежыць ад вашых, скажем так, камунікацыйных здольнасцяў і асяроддзя, у якім вы знаходзіцеся. Нават калі вы думаеце, што ў вашым асяроддзі не будзе ніводнага гульца у настольныя ралевыя гульні, вы здзівіцеся, наколькі іх шмат. Нават людзі, якія для вас выглядаюць, якія ніколі такім хобі займацца не будуць, яны ім займаюцца. Адзін з самых не знакаміты прыклад, а нечаканых для вас можа быць прыкладаў. Ведаеце Віна Дізеля з 3X? Ён вядзе сваю кампанію DN Diesel. Гэта чалавек, які данжн-майстар са стажам. Ён водзіць гульні ў ДНД і мае даволі папулярнае шоу сваё. Гэтыя людзі, так, для тых, хто, можа, 3X я свой прыклад узяў, Фарсаж, калі вы ведаеце. Я думаю, Дізеля ўсе ведаюць. Ну, плюс-мінус вы знаёмы з баевікамі, так? Нават чалавек, які не выглядае як чалавек, які будзе сядзець і марыць аб фантазійным сусвеце, можа раптоўна апынуцца чалавекам, якога гэта вельмі цікавіць. Проста гэтыя людзі, звычайна, не проста так у размове аб гэтым не ўзгадваюць. Таму паспытайце. Пачніце задаваць пытанне, каму цікава ДНД, хто гуляў у ДНД, хто гуляў у настольную ДНД, можа іншыя настольныя ралевыя гульні іх цікавіць. ДНД, калі што, не адна такая ў сваім гэтым самым стылі. Мне падаецца, я ўпершыню пачула пра ДНД, калі даведалася, што Дызель учыў Джузі Денч гуляць за... Пачакай. Учыў Джуді Денч. Я, на жаль, не ведаю, хто такі, такая Джуді Денч. Гуляць на здымках. Ну вось, гэта гульня, я ўжо апісаў канцэпт, апісанне, дзеянне, апісанне і момант невядомасці. Адзін чалавек апісвае асяроддзе, другі чалавек робіць дзеянне ў гэтым асяроддзі, у апісаным, на словах, ён проста гаворыць, што ён збіраецца зрабіць. І першы чалавек, данжн-майстар, ацэньвае, як увогуле гэтае дзеянне паўплывала на асяроддзе і апісвае новае асяроддзе. І так мы вяртаемся ў першую кропку, то бок працягваем рабіць дзеянне і змяняць сусвет навокал нас. Канцэпт вельмі просты. Гэты канцэпт можна выкарыстоўваць нават, яго разумеюць нават 6-7гадовыя дзеці. То бок ён не з'яўляецца, калі гаворыць, што ДНД складаная, гэта хлусня. Вось, правіла складаныя. Таму што правілы накладваюць момант рэалізму. Я ўжо тлумачыў гэты момант паміж фантазіяй і рэалізмам, таму вы можаце весці гэтыя гульні для дзяцей. Вы можаце весці іх для 40-50гадовых людзей. Гэта канцэпт, які разумее любы чалавек. Ёсць фантазія, ёсць рэальнасць, а правілы толькі знаходзяцца ў сярэдзіне, памятаеце? Вось, гэтыя правілы вам не абавязкова патрэбны, калі вы зможаце іх прымяніць. Вам патрэбна толькі кропка адліку, з якой вы навучыцеся гэта рабіць. Вось, таму усе правілы гэта рэкамендацыі. Можете на іх забыцца. Так, з кім пагуляць? Шукайце сярод знаёмых, блізкіх.
родных, там, сяброў, паспытайце іх, каму можа быць цікава. Паспрабуйце сабраць аднаго-двух чалавек. Патлумачце ім, што вы зацікавіліся гэтым хобі і скажыце, што вы зробіце одну кампанію. Калі вы не разабраліся ў правілах, калі вы прачыталі правілы такія, што за халеры там панапісана, то паспрабуйце зрабіць одну сесію з адным чалавекам, з якім вы утульна будзеце сябе адчуваць, і так і скажыце: я жадаю паспрабаваць гэтую гульню, але правілы складаныя. Давай паспрабуем разам. І паспрабуйце зрабіць. Гэта не будзе паўнавартасная сесія, не будзе чмурэнная гісторыя. Гэта патрабуе ад гэтага чалавека проста цярпення. І вашага цярпення проста пасядзець разам, разабрацца ў правілах, як у гэта гуляць. Вось. Вельмі паважаная брытанская актрыса. Ну, я, можа, загуглю яе пазней. Так, у нас, у гульцоў беларускіх, ёсць тое, што у замежным ютубе не абмяркоўваецца ніколі, і у нас ёсць, скажем так, складанасці. Моўнае пытанне. Нашае моўнае пытанне гэта знайсці групу, калі вы жадаеце групу, якая... Ну, то бок, у вас можа быць пры пошуке групы і людзей, і гэта вельмі такая чулівая тэма, і шмат для каго яны выкажуць розныя меркаванні, таму я вам просто скажу, ну, як бы агульную думку. Глядзіце, правілы, галоўныя, асноўныя правілы ДНД і самыя дакладныя правілы, яны на ангельскай. Ёсць пераклад на расейскую. Ёсць пераклад... Я не ведаю іншых перакладаў, таму што я выкарыстоўваю расейскія правілы 7 гадоў таму, каб патлумачыць правілы сваім гульцам, каб у іх была таксама кніга. Зараз я ўвогуле не выкарыстоўваю кнігу правілаў, таму што мае гульцы іх не чытаюць. Ну, гэта ўжо асабістая гісторыя моя. Вось. Я важу гульні на беларускай. Мае гульні я важу на беларускай, я вадзіў гульні на расейскай, я вадзіў гульні на ангельскай таксама для назбітаў ангельскай мовы. Вось, каб пазнаёміць англамоўных, ну, нават не англамоўных, гэта брытанцы былі, каб пазнаёміць іх з ДНД. Вось. Таму я скажу, у гэтым пытанні чуллівым, пытанне, што для вас важна. Вы можаце шукаць гульцоў па іх ведах беларускай. Правілу на беларускай перакладзеных, на жаль, няма мне вядомых, я магу памыляцца, але наколькі мне вядома, такіх не існуе. Але любы пераклад, ён будзе мець асабістасць. То бок, ёсць арыгінал на ангельскай, так? І гэты арыгінал, калі ён будзе перакладзены, ён будзе ствараць новыя правілы у перакладзе, яны будуць заўсёды трошкі не тое же самае, як у арыгінале. Яны могуць зрабіць новыя нейкія не зусім правільныя... Я дрэнна пішу. Добра. Яны не будуць зусім аднолькавымі з арыгіналам, то бок гэта як складанасці перакладу, так? А з-за таго, што гэта будуць правілы, якія будуць тлумачыць, скажем так, як будуць працаваць законы у гэтай гульне, то гэта можа стварыць для вас вельмі складаную сітуацыю, калі вам патрэбна будзе ў галаве трымаць і тэрміны арыгінала адначасова, і тэрміны перакладу, і нейкім чынам знаходзіць паміж імі сутыкнення. Калі вы дададзіце ў гэта яшчэ трэцюю мову нейкую, то у вас узнікне складанасць, што вам патрэбна будзе яшчэ запамінаць увогуле 3 версіі правілаў, і гэта можа ускладніць вам жыццё. Таму абярыце той варыянт, які камфортны для вас, абярыце тую групу, якая камфортна для вас, і знайдзіце ў гэтым пытанні. Я не магу даць вам добрага адказу, бо гэта залежыць ад вашага доступу да, скажем так, людзей, якія гатовы пагуляць, хто у вас жадае, навокал вас жадае пагуляць, на якой мове вам зручней чытаць і чым вы гатовы карыстацца. Нагадываю, пераклады, мне вядома пераклады толькі на расейскую і ангельскі арыгінал. Гэта абодва свода правілаў. Арыгінал можна знайсці бясплатна. Вось, яго можна, базавы набор правілаў можна спампаваць з афіцыйнага сайта, і вы ўжо можаце нават афіцыйныя правілы атрымаць. Але яны трошкі падрэзаныя, то бок яны менш па памерах, і некаторыя штукі ў іх выкінуты. Таму, калі у вас ёсць магчымасць набыць за грошыкі, альбо знайсці ў інтэрнэце гэты набор правілаў, альбо арыгінальных, альбо ў перакладзе. Ну, у перакладзе, там, па-моему, яны ўсе знаходзяцца ў інтэрнэце толькі. Вось, за грошыкі, па-моему, нельга купіць пераклады. Вы можете знайсці сабе зручны для вас гэтыя самыя, ну, правілы, якія вам зручней пачытаць.
Правілы для душніл. Я ўжо патлумачыў гэтую пазіцыю наконт правілаў. Правілы вам патрэбны і не патрэбны. Яны вам патрэбны для таго, калі вы пачатковец, вам правілы могуць быць зручныя для таго, каб зарыентавацца, як працуе гульня. Яны могуць дапамагчы вам, скажем так, устанавіць пэўныя чаканні для таго, аб тым, як будзе працаваць сусвет. Вось для чаго вам правілы ў першую чаргу патрэбны. Вы можете імі на 100% карыстацца, вы можете не карыстацца імі часткова. У выніку правілы патрэбны для вашай размовы паміж усімі гульцамі за сталом, і гэта вельмі важна разумець. Вось, яны вам і патрэбны, і не вельмі патрэбны. Вось, у асабістасці, калі вы будете гуляць за сталом, за якім ўжо пэўная колькасць, веданне правілаў, гэта не праца, скажем так, вас аднаго чалавека. Гэта справа ўсяго стала. Наколькі вы падтрымліваеце правілы, наколькі іх выконваеце, якія правілы вы выконваеце, якія вы свае прыдумалі. Вось. Гэта залежыць выключна ад вас, ад вашага стала, і калі ласка, карыстайцеся імі. Яны вам могуць вашыя жа гульцы, вашыя жа сябры з тымі, з кім вы гуляеце, могуць вам дапамагчы з правіламі, нават калі вы іх не ведаеце, не памятаеце альбо нешта такое. Гэта вельмі трэба разумець, гэта праца ўсяго стала адначасова. Для пачаткоўца хутчэй правілы будуць нейкай апорай. Вось так, гэта мой пункт гледжання. Правілы, калі вы не ведаеце, адкуль вы пачынаеце, правілы вам вашай бібліі стануць. Таму што без правілаў вам складана сказаць, што дастаткова высока скокнуць. Наколькі гэта 5 метраў дастаткова, 5 метраў мала, 3 метры мала, 3 метры шмат. Наколькі я магу біць, наколькі моцны удар будзе, якія чаканні. Усе гэтыя чаканні вам дадуць правілы, і вам будзе прасцей арыентавацца. Вам не трэба будзе прыдумваць кола нанава, скажем так. Не прыдумвайце кола нанава. Паспрабуйце скарыстацца існуючым і замяніць кола існуючае. Ось. Што раблю, чым займаюся, тлумачу, як увогуле працуе ДНД. Так, з моўным пытаннем мы скончылі. Падсумаванне пад моўнае пытанне залежыць ад вашай групы і доступа да правілаў, якія вы можете выкарыстоўваць, ваши веды розных моў. Вам прыйдзецца самастойна падабраць сабе камбінацыю, якая вам будзе зручна. У прынцыпе, якія варыянты правілаў, якія пераклады ёсць, я вам ужо сказаў, так што, калі ласка, гэта вам прыйдзецца самастойна вызначыць, таму што гэта чулівы пункт, нас ён асабіста датычыцца, таму што гэта тое, што вы не вельмі сустрэнеце, на ангельскай такое людзі не абмяркоўваюць, у іх такой праблемы няма, таму што правілы выдадзены на ангельскай. Так, калі вы, як і я, чалавек, у якога навокал нікога няма, то хутчэй за ўсё, і гэта важна зараз, я апісаў, што існуе два чалавекі, две ролі. Данжн-майстар, вядучы у гульні, і ёсць гулец, так? Я ўжо гэта апісаў. Вам прыйдзецца заняцца альбо, калі вы будете пачынаць гуляць, вы будете займацца альбо вядзеннем гульні, альбо быць гульцом. Справа ў тым, што калі вы адзіны чалавек навокал, які ўвогуле жадае пагуляць у ДНД, то хутчэй за ўсё вы адзіны чалавек, вам і прыйдзецца быць данжн-майстрам. Вось, вам прыйдзецца разабрацца з гульнёй, і вам прыйдзецца весці гульню. Хутчэй за ўсё. Гэта не заўсёды так. Нехта з гульцоў можа мець досвед, як з тых людзей, якіх вы знойдзеце. Нехта з іх можа апынуцца неблагім данжн-майстрам альбо нешта такое. Гэта вельмі унікальная штука, але, скажем так, калі вы пачалі з нуля, як я, то хутчэй за ўсё вы будзеце данжн-майстрам. Вось. Таму і ўвогуле з таго, што гэта мой шлях, я буду ў асноўным распавядаць аб тым, як гэта гуляецца і як падрыхтоўваецца з боку данжн-майстра, а не гульца. Таму што, скажем так, усё, што ўмее данжн-майстар, як гэта патлумачыць, любы данжн-майстар, хутчэй за ўсё, на мой погляд, ён уключае ў сабе таксама і тое, што можа рабіць гулец. Так што, у прынцыпе, вы будете пакрываць проста большую частку. Я яшчэ патлумачу, што я маю на ўвазе. Вось. Уявім сабе, што вы так, як і я, сабралі сабе партыю, сабралі некалькі людзей, напрыклад, аднаго-двух. Вы ўжо трохі разабраліся ў правілах. Гэта я нават пунктам адзначыў. Я не ведаю, адкуль пачаць, што чытаць, ці патрэбна мне чытаць правілы. Як я ўжо патлумачыў, калі вы з майго апісання, тлумачэння ўвогуле канцэпта ДНД, апісанне дзеяння, так зараз гэта можа не ўмясціцца на... змяшчаецца. У маім тлумачэнні
Апісанне, то бок вы апісваеце асяроддзе. Потым дзеянне ад гульца. А потым зноў дзеянне прыводзіць да нейкай змены асяроддзя, што прыводзіць да новага апісання. Там змесціцца ў мяне ўвогуле, так змесціцца. Вось, гэта прыводзіць да новага апісання, і потым уся халера паўтараецца спачатку. Калі ў гэтым канцэпце вы ўжо такія, блін, я ўсё зразумеў, я гатовы. Вось, калі вы раптоўна такі чалавек, я такім чалавекам не быў, калі што, то, у прынцыпе, на гэтым я вам магу вас адпусціць, вы далей самі ўсё разбярэцеся, вам не патрэбна ўвогуле далей відос гэты глядзець. Вот. Ну, не відос, альбо слухаць далей, аб чым я буду гаварыць. Калі вы раптоўна зразумелі, як канцэпт працуе, такія, так, я ведаю, куды гэта ўсё прыкласць, то вам правілы не патрэбны. Ну, ўсё. Ёсць настольныя РПГ, якія не выкарыстоўваюць ніякіх правілаў. Але, ну, у іх таксама патрэбна, ёсць чаму павучыцца, але таксама гэта і складана. Таму што трэба мець не халеры такую фантазію. Калі вы такі чалавек, як я, у якога фантазія абмежавана, і вам патрэбна неяк, скажем так, стварыць пэўныя чаканні ўсяго гэтага, вы будзеце зацікаўлены тым, каб прачытаць правілы. Так, прачытайце правілы. Зразумейце, што ў гэтым сусвеце, як плюс-мінус працуе. Яны зробяць вам нейкую пэўную кропку адліку, з якой вы можете пачаць. Правілы ДНД канкрэтна сканцэнтраваны на фэнтэзійны сусвет. Фэнтэзійны сусвет. Але ж гэта не адзіная настолка. Я не ўпэўнены, як фэнтэзі пісаць. Вось, гэта не адзіная настольная РПГ, ёсць кіберпанк. Гэта настольная РПГ. Такая ж, яна мае той же самы канцэпт. Тое, што я вам зараз апісаў, апісанне, дзеянне, апісання, гэта канцэпт кіберпанка, ДНД, пасфайндераў, апісанне таксама яшчэ Call of Cthulhu, гэта Зоу Ктулху, шматлікай колькасці настольных РПГ, і вы можете, ну, знайсці сабе той ж сеттинг, які вам падабаецца, таму што набор правілаў будзе дапамагаць вам, скажем так, зарабіць чаканні ад гэтага сусвету, альбо ад гэтых, ну, розныя геймплейныя прыёмы дазваляюць вам адчуць, напрыклад, лепей жах лавкрафтянскі ў Зоу Ктулху, і у нас ДНД будзе больш фэнтэзі, і оно накіравана ў фэнтэзі. Каб вы разумелі, у правілах ДНД ёсць лазерныя, гэта ў правілах афіцыйных. Лазеры ёсць. Яны ёсць там. У афіцыйных маць яго правілах раптоўна. Так што там ёсць такое таксама, проста гэтым ніхто не карыстаецца. Вот. У асноўным гэта будзе сярэднявечная фэнтэзі, такое даволі дженерик, якое вы можете выцягнуць у што-небудзь. У прынцыпе, гэта тое, што прадстаўляе сябе ДНД. Так што прачытайце правілы. Мая рэкамендацыя, прачытайце правілы. Калі вы данжн майстар, вам будзе карысна ведаць правілы, як мінімум. Плюс вы зробіце сабе чаканні. Зноў жа, калі у вас ёсць пытанні, задавайце пытанні, можете ў любой момант закидывать іх у чат. Я чытаю іх, як толькі скончыў нешта з пунктамі, просто вочы падаюць на чат, і пішыце гэта ў каментарах, гэта будзе запіс на ютубе. Пішыце каментары пад запісам, я буду на іх усе адказваць, таму што гэта тэма вельмі гіганцкая і вельмі вялікая. Дзе знайсці гульцоў? Давайте вось гэта. Пра колькасць гульцоў я ўжо ўзгадаў, але давайте яшчэ раз нагадаю. Колькасць гульцоў ДНД, канкрэтна ДНД, яно разлічана на аднаго данжн майстра. Давайте там фэнтэзі. Блин, не тое. Яно разлічана на аднаго вядучага данжн майстра і прыкладна ад 3 да 6 гульцоў. Гэта правілы збалансаваны пад такой комплект. Нешта у меня шестерка нейкая дзіўная вось. Ад 3 до 6 гульцоў. Гэта прыкладна так, як збалансавана гэтая гульня. І атрымліваецца, што вам будзе карысней хутчэй за ўсё падабраць колькасць гульцоў для стола паміж гэтымі рамкамі. Але гэта не абавязкова. Вы можете зрабіць як аднаго чалавека, аднаго гульца, так і 10, і 12 і больш. Гэта проста будзе складана. І будзе у асноўным ўсё напружанне за колькасці гульцоў, як нізкага, так і вялікага, будзе накладвацца на данжн майстра. То бок складанне будзе вам як вядучаму, чым гульцам. Альбо будуць незадаволены гульцы,
скажем так, ім будзе складаней у гэтай сітуацыі, альбо вы як данжн-майстер, або абедзве часткі. І гэта вельмі важна, таму што вы для гэтага вы для чаго збіраецеся разам, для таго, каб добра пабавіць час. Людзі ў ДНД збіраюцца добра пабавіць час, памятайце гэта вельмі важны пункт. Вось, дзе знайсці? Знайсці можна гульцоў у інтэрнэце, зноў жа сярод сваіх знаёмых. Аптымальная колькасць, я скажу, моя аптымальная колькасць паміж 3 і 8 гульцамі. Гэта моя зручная колькасць. Гульня добра працуе на 4-5 гульцоў, некаторыя знаходзяць колькасць 6 гульцоў занадта вялікай, але гэта залежыць ад стола. І піва папіць, і можна і піва папіць. Вы можете рабіць што заўгодна за столом. Гэта, зноў жа, галоўнае, добра пабавіць час. Ці доўга я вяду гэтую халеру, канкрэтна гаворка пра стрым альбо пра ДНД. ДНД я важу больш за 7 гадоў. На розных мовах, у розных сітуацыях я спрабаваў, і было падчас ковіду, і онлайн вадзіў, і ўжывую, і вадзіў для малазнаёмых людзей, і для вельмі знаёмых людзей. Ну, карацей, розныя камбінацыі. Так, гэта вельмі простае хобі, калі што. Яно адначасова вельмі простае і вельмі глыбокае. Толькі размоваў пра яго можна весці гадзінамі і гадзінамі. Знайсці гульцоў, наконт знайсці гульцоў. Каб вы разумелі, не так даўно моя жонка бачыла ў інстаграме рекламу, по-моему, рекламу. Людзі шукаюць гульцоў у ДНД на беларускай мове. Реклама ў інстаграме. Так што знайсці гульцоў можа быць праблемай, але вы павінны абраць тое, што вам зручна. Калі вам прыемней са сваімі знаёмымі пабавіць час, а не зусім незнаёмымі людзьмі, лепей пытайце сваіх знаёмых. Паспрабуйце сцягнуць іх у гэтае хобі. Вось, вам будзе цікавей, вы добра пабавіце час, а калі вам не спадабаецца гульня, нічога дрэннага. Вы проста ідзіце далей. Ніякай праблемы няма. Наконт колькасці гульцоў яшчэ раз паўтаруся. Вельмі адрозніца. Правілы збалансаваны ад 3 до 6 гульцоў. Больш вам прыйдзецца трошкі дакручваць нейкія пэўныя моманты, менш таксама прыйдзецца дакручваць, але ўсё ў вашых руках. Калі вы данжн-майстер, гэта ўсё ў вашых руках, вы можете зрабіць што заўгодна. Далей, давайте я памяняю гэта месцамі, 2 пункты. Таму што дзе гуляць? Гуляць магчыма у інтэрнэце. Давайте я тут нават буду выпісваць. Ёсць магчымасць гуляць у Дыскордзе. Вы ўжо пачулі канцэпт. Канцэпт не ўключае ў сябе нічога, акрамя таго, што людзі пішуць альбо гавораць. Таму вам можа падысці Дыскорд просто для таго, каб стэлефанавацца і пагаварыць з людзьмі. Вось. Вам можа, калі вы жадаеце нешта дадатковага, што будзе, скажем так, паказваць вам што-небудзь. Ёсць Roll20, ёсць D&D Beyond. Гэта афіцыйны сайт ДНД, і у іх ёсць нават яны там сваю нейкую платформу зараз робяць вельмі актыўна, на якой можна прыгожыя мапы паглядзець і іншае. Былі яшчэ, я не памятаю, я спрабаваў яшчэ дзесьці 3-4 іншых, але, на жаль, Tavern Brawl, мне падаецца, была такая штука, зараз я хутенька пагуглю, калі я не падманываю сябе. Tavern Brawler 5i. Так, Tavern Brawler. Не, пачакайце, гэта, не, Tavern Brawl конкретно Brawl. Гэта сайт я конкретно шукаю. Я не магу знайсці. Мне нешта падаецца, што яна была як нешта з тавернай і бойкай у таверне. Ну, неважно. Быў сайт даволі простенькі, які дазваляў хутенька ствараць бойкі і візуалізировать іх. Вельмі максімальна, калі у вас нічога пад рукамі няма, і вельмі зручненька атрымліваецца. Дайте момент. Так, я там зачиняю окна. Вось. Таму вось гэтыя 3 як мінімум вы можете гуляць на гэтых платформах. Discord не з'яўляецца платформай спецыяльна пад ДНД, але зноў жа вы можете гуляць па тэлефоне. Ну і самае галоўнае, вы можете гуляць дома, вы можете гуляць на вуліцы, вы можете гуляць у машыне, калі у вас фантазіі, калі гэта не будзе перашкаджаць вам асяроддзе, вы можете гуляць дзе заўгодна. Дзе заўгодна, абсалютна. Я лічу, што гэта магчыма. Ёсць нюансы, таму што большасці людзей перашкаджае розныя
скажем так, гукі, у кавярні таксама. Я не так даўно, 10 паўгады таму быў у Латвіі у бары, дзе людзі ў бары сабраліся і взялі вялікі стол і сядзелі гулялі ў ДНД. Вось, так што кавярня, паб, дзе заўгодна, насамрэч. Гэта залежыць, што вам будзе перашкаджаць. Звычайна, з-за таго, што гэта сучасная медыя, сучасны чалавек, даволі лёгка нам складана сканцэнтравацца, так? І гэта я за сябе скажу таксама. Таму ціхае месца, у якім вам не будуць перашкаджаць, і вы можете просто по тыпу застацца адной групай, там дзе не будзе голоснай музыкі, чагосьці яшчэ, там нейкія яшчэ падзеі бясконца. Напрыклад, у кінотэатры вам будзе просто незручна гуляць, калі будзе ісці кіно. Вам будзе просто незручна, таму што вы не можете голосна гаварыць, і на фоне ідзе кіно. Лагічна, правильно? Вось, але гэта тэхнічна магчыма. Пытанне ў тэхнічнай магчымасці. Так? Моя рэкамендацыя, мой самы улюбёны спосаб ужывую з людзьмі дома. Гэта мой самы улюбёны варыянт. Я б спрабаваў розныя платформы, я спрабаваў па-рознаму, але для мяне вельмі важна сацыяльнае ўзаемадзеянне паміж людзьмі, і мне вельмі прыемна бачыць, калі результаты маіх дзеянняў уплываюць на настрой людзей. Калі я іх напужаў, калі я іх зрабіў шчаслівымі. Гэта вельмі важная для мяне такая эмацыйная момант, ад якога я атрымліваю сваё задавальненне. Мне прыемна, што мы разам добра бавім час. І дома самае аптымальнае. Вось. Як падрыхтавацца да гульнявой сесіі? Да сваёй першай гульнявой сесіі. Мы ўжо абмеркавалі трошкі. Вам патрэбна ведаць правілы. Таму далей я буду ісці ад меркавання, што вы прачыталі правілы. Хаця бы адзін раз. Адзін раз прачыталі, вам не абавязкова запомніць усе правілы. Памятайце, я на сваёй першай гульне, калі я ўжо нават патэставаў гэтую гульню з сябрам, я на першай сваёй сесіі ведаў можа 5-10% правілаў, і то іх дрэнна запомніў. Таму, разумееце, вам патрэбна прачытаць іх, каб стварыць уяўленне таго, як працуе гульня, канкрэтна правілы. Таму што як гульня працуе, я вам ужо патлумачыў. Гэта усяго 3 этапы: апісанне, дзеянне, апісанне і момант невядомасці, таму што самае цікавае ў гэтым тое, што вы ніводны чалавек за сталом не ведае, куды вы прыйдзеце нахрен у канцы. Гэта ваша унікальная гісторыя, якая робіцца літаральна за вашым сталом, і гэта і ёй самая прыгожая рэч. Правильно? Таму для падрыхтоўкі на першую сесію прачытайце правілы, рэкамендую. Калі вы не ведаеце, куды адкуль штурхоўвацца, вы можете падрыхтаваць, вам патрэбна для гэтай падрыхтоўкі, і далей будзе у мяне цэлая секцыя на падрыхтоўку. Давайте сойдземся на тым, што як мінімум прачытайце правілы. Вось. Далей поўнасцю я буду гаварыць аб падрыхтоўцы на першую сесію. І ёсць 2 варыянты, як вы можете падрыхтавацца. У вас ёсць варыянт узяць гатовае рашэнне, ужо гатовыя ёсць напісаныя сесіі дайсамі. Так, пачакай. Так. А там же яшчэ з касцямі запарывацца, дайсамі. Дайсы, так, дайсамі, касцямі, без розніцы, як іх называць. Дайсы патрэбны толькі для таго, каб зрабіць момант невядомасці. То бок, я зноў жа, апісанне у нас ёсць, ДМ апісвае сітуацыю. Так, мне падаецца, яно вылезе там зараз за мяжу. Я зараз. Апісанне ёсць у нас нейкае. Якое зрабіў ДМ? Ён апісаў асяроддзе. Гулец спрабуе нешта зрабіць. Напрыклад, перад галоўным героем стаіць зачыненая дзверь. І галоўны герой, гулец, спрабуе вырашыць, як ён адчыніць гэтую дзверь. Ён вельмі моцны варвар, таму нахрен гэтыя замкі я паспрабую выбіць дзверь. Так? Ён спрабуе выбіць гэтую дзверь, і то атрымаецца ў яго гэта ці не, вырашаецца дайсам. Дайс дае лічбу. Гэта ён выдае просто рандомную лічбу паміж, напрыклад, возьмем, давайте самы просты дайс, які вы ўсе ведаеце. Гэта звычайная костка ад 1 до 6, так? Яно дае, калі вы кідаеце костку звычайную 6 бакамі, яно дае вам лічбу ад 1 до 6, правильно? І уявіце сабе, што 1 гэта дрэнны, гэта слаба, то бок у вас не слаба атрымалася штосьці, а 6 гэта моцна. Вось, у залежнасці ад таго, наколькі моцна ваш персанаж, вы да гэтай лічбы можете дадаць нейкую лічбу. То бок, напрыклад, калі вы моцна, вы, напрыклад, дадаеце там +3. Звычайна у ДНД выкарыстоўваецца не 1,6, выкарыстоўваецца дайс D20, які дае лічбу ад 1 до 20.
Такім чынам мы атрымліваем невядомасць. Мы атрымліваем нейкую пэўную лічбу, напрыклад 10, да якой мы потым дадаем вось гэтую сілу нашага персонажа, і мы такім чынам ведаем, наколькі моцна у яго атрымалася гэтае дзеянне. Dungeon Master, калі яму апісваў гэтае ўсё, ну, гэтую дзвер, ён задумаў, што выбіце, калі ёй фізічна прыйдзецца выбіваць, то складанасць гэтага будзе пэўная лічба. Напрыклад, 12. Вось, гэта так ацаніў Dungeon Master, так? Гулец, калі кінуў, ён атрымаў лічбу, і ён атрымаў 13. У яго атрымалася лепей, чым задумаў Dungeon Master, таму ён зрабіў гэтае дзеянне. Як вы бачыце, у гэтай сітуацыі невядомасць, гэта самае гэта цікавае. Гэта ўсё лічбы. Гэта ўсё лічбы, і гэта не самае цікавае. Самае цікавае ў гэтым тое, што з самага пачатку, калі мы стварылі гэтую сітуацыю, у нас была невядомасць. І мы вырашылі гэтую невядомасць і для гульца, і для Dungeon Master пэўным чынам. І тады мы ідзем да новага апісання таго, як атрымалася гэтая сітуацыя. Результат гэтай сітуацыі прыводзіць да новага становішча сусвету, скажем так, дверь была не выбіта альбо выбіта, і адтуль ідзем далей, і так кожны раз. Таму што мы не ведаем, у выніку ніхто не ведае, куды гэта ўсё прыйдзе. Тым гэта цікавасць. Але ён слабы гном, з такое таксама можа апынуцца. Зараз, калі я вам гэта расказваю, вось гэтыя ўсе лічбачкі, калі хтосьці гуляў у гэты самы Baldur's Gate, то вы ўжо, у прынцыпе, вам гэта ўсё знаёма. Вы гэта ўжо бачылі шмат разоў. Baldur's Gate 3 увогуле вельмі дакладна па правілах бягучага выдання, 5-го выдання ідзе даволі дасканала. Я скажу, яно выконвае правілы D&D прыкладна на 70%. Гэта да халеры, гэта вельмі да халеры. Вось, як вы разумееце, яно не можа пакрыць вот гэтага моманта, што персанаж можа нахрен уляцець, уйсці ад сваёй праблемы. Ён не абавязкова павінен ісці туды, куды яго цягне гульня, ён можа пайсці куды пажадае. Вось гэта на Baldur's Gate пакрыць не можа, таму што гэта немагчыма пакрыць ніводная камп'ютарная гульня не можа гэтага пакрыць. Пакуль што. Я не слаба сабе ўяўляю, акрамя гэта будзе вельмі дзіўная гульня. Яны губляюць трошкі пойнт. Вось. Дык вось, вяртаемся да падрыхтоўкі на першую сесію. У вас ёсць варыянт узяць гатовы сюжэт і гатовую сітуацыю і гатовую ўжо гульню і цэлую кампанію. Альбо ўсё прыдумаць самастойна. І тут узнікае такая сітуацыя. Вы можете прачытаць кнігу, якая была напісана для пачаткоўцаў. Скажем так, ёсць нават спецыяльныя кампаніі, якія зроблены для пачаткоўцаў. Для тых, хто яшчэ мала знаём з гульнёй, і яны ўлічваюць асабістасць, скажем так, чалавека, які яшчэ спрабуе толькі разабрацца. Таму, калі вам трошкі жудасна рыхтаваць гульню, у якой вы яшчэ не ведаеце правілаў нармальна і не ведаеце, куды яно можа завесці, як гэта павінна выглядаць, вы можете ўзяць гатовыя. Гатовыя варыянты, рашэнне таго, ці варта вам браць гатовае ці сваё, гэта залежыць ад вас, так? Гатовыя варыянты я пералічыў. Lost Mines of Phandelver. Гэта для бягучага выдання. Можа быць вельмі важны момант. Давайте я буду адзначыў гэты момант, адбівачку зраблю. Я буду сёння гаварыць толькі пра 5-е выданне D&D. Я закранаў тэму іншых настольных ралявых гульнян, але зараз мы перайдзем да канкрэтызацыі. Мы будзем гаварыць пра 5-е выданне D&D, якое зараз бягучае, якое выйшло ў 2014 годзе. Улічваючы, я не буду вельмі моцна закранаць тое, што выйшла яшчэ, скажем так, перавыданне гэтага выдання у гэтым годзе, літаральна некалькі месяцаў таму. Не ў гэтым годзе, у папярэднім годзе некалькі месяцаў таму. У нас, вітаю, мы ў 25-м ужо. Вось. Але усе гэтыя, скажем так, гатовыя варыянты, яны падыходзяць для гэтых 5-го выдання любога, па тыпу, неважна, 14-го года альбо 24-го. Без розніцы. Гэта афіцыйныя кампаніі, яны зроблены тымі, хто стварылі D&D. Ёсць розныя меркаванні наконт таго, ці з'яўляюцца яны самымі найлепшымі, найгоршымі, што яны у чым карысныя. Я вам хуценька па ім прабягуся, не буду ўдавацца ў дэталі і дам свае рэкамендацыі наконт іх. У гатовых варыянтах, дайце яшчэ вадзічкі пап'ю, сёння шмат размовы. Гатовыя варыянты, што любы гатовы варыянт вам дасць.
Ён дасць вам сеттинг, то бок сеттинг гэта сусвет, у якім адбываюцца падзеі, то бок нейкую пэўную, скажем так, сістэму адносін паміж персанажамі ўжо. Напрыклад, ёсць такое-то каралеўства, альбо ёсць такі-то горад, ёсць горы вось там вось. Там вось ёсць лес, там вось і водзяцца вось такія-то пачваркі. Яны водзяцца звычайна ў такой-то колькасці. Гэта ўсё дасць вам магчымасць, скажем так, зарыентавацца без неабходнасці прыдумваць усё з нуля. Так? Ёсць Lost Mines of Phandelver, якая выйшла яшчэ ў 14-м, прыкладна ў 14-15 годзе з выхадам 5-го выдання. Яна апавядае гісторыю пра невялічкі горад Фандалін і руднікі, якія былі згубленыя руднікі Фандалвера. Гэта супер там схаваныя руднікі, якія знаходзяцца недалёка ад горада. Вы група прыключэнцаў, якая знаходзіцца ў пошуках скарбаў і спрабуе знайсці гэтыя легендарныя руднікі. Кампанія сама па сабе мае свае плюсы і мінусы. Яна можа быць як адначасова вельмі зручнай для пачаткоўцаў, так і трохі дрэнна спалучацца паміж часткамі гісторыі. Маё меркаванне, я вадзіў гэтыя руднікі, маё меркаванне, што мне іх не хапала, скажем так. Это маё асабістае меркаванне. Хацелася б у іх, скажем так, больш навучання. Гэта моя самая першая кампанія, гэта вось гэтыя руднікі Фандалвера. Я бы жадаў, каб яны мне трошкі больш тлумачылі аб тым, як я павінен вадзіць сесіі. Ось. А як гэта гатовы варыянт выглядае? Як кніжка? Так. Кніжка з адразу гатовымі мапамі, тлумачэннямі і наборам, наколькі памятаю, ёсць такая штука, як стартер-сет і згубленыя руднікі Фандалвера. Яны называюцца стартер-сетамі, у якім ёсць адначасова набор правілаў базавы, по-мойму, я зараз магу блытаць гэта, і у іх адразу ідзе і тлумачэнне па правілах базавыя, адразу гатовыя персанажы, каб вам не патрэбна было ствараць сваіх, бо гэта асабісты працэс. Стварэнне персанажа доўгі складаны працэс у ДНД. Гэта мы яшчэ закранем гэтую штуку. Вось, калі вы прачыталі правілы ў гэты момант, то вы разумееце, пра што я гавару. Таму што большую частку кнігі увогуле займаюць канкрэтна што могуць персанажы. Скажем так, здольнасці персанажа канкрэтнага класа, напрыклад. Таму што персанажы могуць шмат. Ось, гэта там свае нюансы. Так? Дык вось, у пачатковым наборы ёсць гэта кніга. Некаторыя з іх ідуць, ёсць пашыраныя стартер-сеты, якія дадуць вам адначасова і дайсы, і дадатковы матэрыял. То бок гэта поўны камплект, які вам будзе дастаткова толькі набыць яго, і у вас упакавана ўсё адразу, вам патрэбна толькі пачаць. Вось. Ёсць толькі канкрэтная гісторыя, то бок толькі кніга у гэтым наборы, якая тлумачыць канкрэтна толькі кампанію. Яе чытае толькі данжн-майстар, то бок вось чалавек, які будзе задаваць увесь сеттынг, і то бок гэта той чалавек, які хутчэй за ўсё вы будзеце, таму што вы рыхтуеце гэтую сесію. Вам лепей за ўсё прачытаць гэтую кнігу, каб зразумець, хто галоўны злодзей, якія адносіны паміж персанажамі і плюс-мінус прыкінуць, што дзе ёсць. Я чытаў гэтую кнігу і вёў кампанію па главах. Я не скажу, што гэта было самым найлепшым рашэннем, але мне было занадта шмат інфармацыі за адзін раз, бо гэта было адначасова і правілы трымаю ў галаве, і яшчэ і адносіны паміж усімі. Гэта ускладняе задачу адначасова і паляпшае. То бок кнігі гэта ваша кропка ўваходу, але ў той жа момант яны могуць вам трошкі перагрузіць вас інфармацыяй. Вось. Наступная. Dragon of Icespire Peak. Гэта вельмі добрая кніга, на мой погляд. Я і сам не вадзіў яе, але у яе ёсць канцэпт. Гэта таксама гісторыя, гэта таксама пачатковы набор, які выйшаў пазней, і таксама распавядае гісторыю пра Фандалін. Каб вы разумелі, горад Фандалін гэта такая кропка для ўсіх стартавых набораў. Гэта такі гарадок, з якім бясконца атрымліваюцца праблемы. Прыкладны сюжэт гэтай кнігі. У гарах недалёка ад горада завёўся ледзяны дракон, малады ледзяны цмок. І гэты ледзяны цмок пакрыху пачаў нападаць на тэрыторыю навокал гэтых гор і пашыраць сваю тэрыторыю. На працягу ўсёй гульні героі спачатку проста вырашаюць мелкія праблемы горада, але скончваюць сваю кампанію тым, што забіваюць цмока, што само па сабе круто. Вось. Плюс у гульне ёсць яшчэ механіка трошкі бойкі з часам. Кожны дзень, пакуль героі не заб'юць цмока, цмок пашырае сваю тэрыторыю кантроля навокал гэтых гор, і яго можна сустрэць проста пакуль вы біліся з гоблінамі, там мелкімі нейкімі пачваркамі, на вас можа напасці гэты цмок.
Ён будзе пашыраць сваю тэрыторыю, будзе з'яўляцца ўсё часцей і часцей, ствараючы пагрозу для ўсіх навокал гэтых гор. Вось такая вось цікавая штука, гэта цікавы канцэпт, але зноў жа пытанне, ці гатовыя вы яшчэ сачыць за дадатковай рэччу, як такая велізарная рэч, як цмок. Так. Бедны жыхары Фандаліна, ён не Пандалін. Ну, у любым выпадку, так, яны вельмі не пашанцавала. Далей, цмокі вострава Стормврэк. Гэта я не гуляў яе саму. Я не магу сказаць вам, наколькі яна добрая ці не. Гэта ўвогуле самая загадкавая для мяне. Яна адна з апошніх. Па водгуках я магу сказаць, што водгукі ў яе добрыя, але яна даволі маленькая. То бок яна можа вам ідэальна падысці, калі вы жадаеце проста паспрабаваць гульню і не жадаеце паглыбляцца ў доўгую гісторыю. Будзе гісторыя пра востраў, па-мойму, пра то, як я вас выкінуў на востраў нейкі. Я магу памыляцца зараз, гісторыю лепей перачытайце. Але сутнасць такая, яна ідзе толькі на першыя 3 ўзроўні ў гульне, а гэта даволі няшмат. Ну, гэта вам хопіць у вас не будзе такая доўгая гісторыя, як у Фандалверы, якая цягнецца з першага па прыкладна 5-6 ўзровень. Драконы Айспайр Пік ідзе з першага па 7, па-мойму, і 8 ўзроўні, то гэта будзе кампактна даволі кампактнай прыгоды, якую вы можете прайсці з групай і вырашыць, ці падабаецца вам гэтая гульня ўвогуле альбо не. Вось. Даволі неблагія варыянты. Усе яны, наколькі мне вядома, маюць набор пры сабе правіл, маюць набор дайсаў нават некаторыя сеты. Я не ўпэўнены, гэта можа быць хлуснёй. Але што самае важнае, ўжо адразу падрыхтаваныя персанажы. Таму што калі вы не забіраеце іх з гэтых гатовых набораў, то вам прыйдзецца рабіць пэўную частку ўсяго самому. Варыянт зрабіць усё самому. Давайте пройдземся па яму, бо ён вялікі, ён адразу, скажем так, ускладвае на вас і адказнасці да халеры, і іншае. Таму для пачаткоўца гэта можа быць адначасова як вельмі пужаючая перспектыва, але я ведаю людзей, і я сам з такіх, якому было сумна весці кампанію, якая мне самому не вельмі падабаецца. Згубленыя руднікі Фандалвера былі цікавыя спачатку, а потым яны мне сталі сумныя. І потым я пачаў змяняць гэтыя руднікі, таму што я быў поўны сваіх ідэй, якія я жадаў унесці ў кампанію. Таму, скажем так, кампанія пайшла па майму сцэнару. Нягледзячы на тое, што я базаваўся на рудніках Фандалвера, я пайшоў у свой бок. Калі вы жадаеце, вам не падабаецца ідэя ўвогуле, ведаеце, якое адчуванне ў мяне было ў самым пачатку? Што з-за таго, што я не тое, каб супер дасканала ведаю сусвет ДНД, у якім базуецца ў асноўным гульні ДНД, давайте зараз трошки отступ, некаторыя ведаюць, некаторыя не. У асноўным усе базавыя кнігі ДНД адбываюцца ў адным і тым жа сусвеце. Той жа Фандалін, ён знаходзіцца недалёка ад Невервінтера. Гарадок каля невялічкі гарадок каля мегаполіса велічэзнага Невервінтера. Калі вы чулі гульню Neverwinter Nights, вы зараз разумееце, гэта той жа самы сусвет. Baldur's Gate у тым жа самым сусвеце. Што ў нас яшчэ, мне нешта зараз у галаву можа выпала яшчэ знакамітыя гарады. Быў яшчэ там вылецела з галавы 3 мегаполіс знакаміты у гэтым сеттингу. Карацей, гэта гіганцкі сусвет, у якім шмат адносінаў паміж рознымі групоўкамі і рознымі відамі істот і багоў. Гэта глыбокі прапрацаваны сусвет, у якім вы, калі не з'яўляецеся яго, скажем так, Icewind Dale, гэта месца, Icewind Dale гэта мясцовасць. Вось. Але таксама у тым жа самым Waterdeep, так, вось ён, Waterdeep, дакладна. Гэта 3 мегаполіс, на яго, па-мойму, гулін, як не дзіўна, камп'ютарных гулін няма. Я магу памыляцца. А вось, калі ёсць, то не вельмі знакамітыя. Але ж можна іх назваць, як хочаш, хоць Беларучай. Так, Метаігор, ты маеш абсалютна рацыю. Вы можаце змешваць, і гэта афіцыяльны канон, што вы можаце ўзяць любы сусвет, перамяшаць яго як жадаеце, вы можете выкарыстаць афіцыяльны сеттинг, наколькі вы яго ведаеце, і проста сказаць, гэта мой варыянт, гэта мой сусвет. І ўсё. Так, гэта вы, Dungeon Master, гэта ваш сусвет у любым выпадку. У любым выпадку, я проста, што мне не падабалася, як ідэя, канцэпт,
што яно было прывязана, вось гэтай усе гісторыі яны былі прывязаны да сусвета вельмі моцна. Таму што я зрабіў сваю мапу, ну я ўзяў мапу, я пераназваў Фандалін, я пакінуў як ёсць, Невервінтер я пераназваў проста абстрактны мегаполіс паблізу, і мы расказвалі гісторыю Фандаліна, які знаходзіцца ў пэўным сусвеце, пра які нічога не вядома, скажем так. Я адразу гэта адзначыў у сваёй кампаніі. Ці правільна гэта ці не, гэта залежыць ад вас, што вам больш падабаецца. Ідэя таго, што вы можаце зрабіць Deus Ex Machina, бога ў машыне, якая не раптоўна у вас з'яўляецца істота, якой нахрен нават няма ў ніякіх канонах сусвет ДНД. ДНД сусвет, давайте адзначу, гэта сусвет Forgotten Realms. Ён, скажем так, увогуле канцэпт яго і асноўныя падзеі Baldur's Gate і ўсё гэта у Forgotten Realms адбываюцца, так? То вы можете, калі гэта ваш сусвет, вы можете выкінуць любую халеру, і гэта будзе да месцу. То бок, што бы вы не прыдумалі, гэта будзе да месца і не будзе вызываць, скажем так, калі у вас ёсць у групе хардкорныя такія, ведаеце, фанаты сусвета Forgotten Realms, ім можа не падабацца, што Forgotten Realms перакройваюць як жадаюць. Таму мне падабаецца ідэя канкрэтна ўзяць сваё, прыдумаць сваё і перайначыць, як я жадаю, любыя ідэі і раскінуць іх і зрабіць іх сваімі, больш, скажем так, тымі, з якімі я знаём лепей, таму што я іх прыдумаў збольшага. Так? Таму, калі вы жадаеце стварыць сваё, і вы уявіце сабе, уявім сабе сітуацыю, што вы вырашылі пайсці па складанаму шляху, і вы вырашылі стварыць сусвет, падзеі з нуля. У вас кампанія, у якой у вас ні халеры няма. Вам патрэбна прыдумаць канцэпт сусвета. Уявім сабе, што вы такое робіце. Вы не проста робіце рэскін чагосьці, а робіце з нуля. Давайте засяродзімся на тым, што вам патрэбна падрыхтаваць. Падрыхтаваць вам патрэбна як мінімум першую сесію. Так, вам не патрэбна вельмі суперпадрабязны сусвет. Вам не патрэбна ведаць, што знаходзіцца пад кожным камянём, якая была шматтысячная гісторыя вашага сусвета. Гэтага не запомняць. Калі вы гэта зробіце, вашы гульцы гэтага не запомняць. Давайте будем рэалістамі. Вашы гульцы, калі вы гэта наробіце, яны гэтага хутчэй за ўсё не запомняць. Вы можете падрыхтаваць нейкае абстрактнае падзеі, якія там былі. Але што вам важна, гэта падрыхтавацца да сесіі. Вам патрэбна гульню правесці. І гэта што важна. Таму мы будзем рыхтавацца спачатку. Вазьміце сабе гісторыю з максімальна кропкі. Вазьміце сабе гісторыю, якую вы можете развіваць далей і далей. Вазьміце сабе сусвет альбо сітуацыю, якая вам падабаецца як ідэя. Вы можете ўзяць яе адкуль-небудзь яшчэ. І вот гэта адзінай кропкі. Вы бярэце адзіную кропку у гэтым сусвеце. Сутыкненне ў дарозе, сутыкненне невялічкі гарадок. І вы можете потым пакрыху да гэтай кропкі дадаваць лес паблізу. Вы можете дадаваць горы паблізу, у якіх адбываюцца падзеі. Гэта, якая брутальна у мяне гара атрымалась, так? Вы можете дадаваць горы паблізу. Вы можете дадаваць вялікі горад недалёка ад маленькага, і там падзеі будуць адбывацца. У вас можа з'явіцца нейкая вулкан паблізу, і у вас ужо ёсць свая нейкая пэўная гісторыя. У вас атрымліваецца нешта сваё. Вы пакрыху пашыраеце гэты сусвет. Потым вы можете скакнуць да яго гігантаў памераў кантыненту, у яго з'явяцца свае рэкі, назвы, канфлікты тэрытарыяльныя, вы намалюеце свае мяжы, і у вас будзе каралеўства такое, там ваюе з такім-то каралевствам. Вы можете пакрыху гэта развіваць з тым, як развіваецца ваша кампанія. Вось. Для першай сесіі вярніцеся ў першую кропку. Паспрабуйце зрабіць сітуацыю. Паспрабуйце зрабіць гісторыю, у якой будзе менш чаго ёсць увогуле. Мікра сітуацыю, то бок адна кропачка. Напрыклад, здарэнне ў карчме, здарэнне ў вёсцы, нейкая праблема селяніна. З гэтага у вас і атрымліваецца, у вас вырасце ўвесь сусвет навокал гэтага. Пакрыху як туман вайны Ортес. Вельмі добрае параўнанне. Вы, як стваральнік сусвета, не абавязаны ведаць усё, што адбываецца ў сусвеце. Калі вы лічыце, што нешта вельмі важна, таму што для кагосьці вельмі важна ведаць імя караля, і вы лічыце, што палітычная частка вас вельмі цікавіць, рабіце гэта. Кагосьці цікавяць адносіны, эканамічныя адносіны ў гэтым сусвеце. Зрабіце іх. Кагосьці бянтэжыць шматтысячагодняя гісторыя у гэтага сусвета. Калі вы жадаеце, зрабіце яе, але гэта не набліжае вас да кропкі, дзе вы будете рэальна гуляць у гэтую гульню.
Калі вы робіце гэтыя ўсе кавалкі, вы пішаце кнігу, вы не гуляеце ў ДНД. Калі вы жадаеце напісаць кнігу, напішыце кнігу. Пакіньце стварэнне гісторыі і падзей, дайце гэта зрабіць вам і вашым гульцам. Вось. Што вам патрэбна будзе падрыхтаваць на першую сесію? Вам спатрэбіцца увогуле ДНД, і яно так адзначана ў правілах, узгадваецца некалькі разоў. Я зараз не ведаю у новым выданні, ці ўзгадваецца ці не. У ДНД ёсць 3 слупа, скажем так, на якім яно трымаецца, і гэта насамрэч і праўда адначасова, і хлусня поўная. Вось. Ёсць 3 рэчы. Гэта даследаванне. То бок, то, як вы взаемадзейнічаеце ў сусвеце. Гэта вы даследуеце яго. То бок, аглядаеце тэрыторыю, глядзіце рэчы, знаходзіце нешта новае схаванае. У вас ёсць даследаванне, так? Это адзін пункт. Другі, у вас ёсць сацыяльнае ўзаемадзеянне, то бок размовы з персонажамі. Гэта другая рэч, якая таксама трошки адрозніваецца, так? І гэта змяняе тэмп гульні. То бок гэта прыкалдэ з гэтых слупоў у тым, што яны канцэптуальна адрозніваюцца паміж сабою, але ўсё роўна яны утрымліваюцца ў гэтым канцэпце апісання, дзеяння, апісання. Размовы, то бок сацыяльнае ўзаемадзеянне, любыя сацыяльныя ўзаемадзеянні. І бойка. Усе гэтыя 3 рэчы адначасова як і розныя, і асабістыя самі па сабе, так жа сама яны і ўсе звязаныя. На вашу першую сесію паспрабуйце зрабіць нешта простае, трохі простае. Паспрабуйце ўзяць, і калі вы можаце, упакуйце ўсе 3 гэтых рэчы у гульню, у сваю першую сесію. Вы можаце не паспець, альбо вам можа быць складана адразу зрабіць усё. Паспрабуйце зрабіць толькі даследаванне і размовы, альбо толькі размовы і бойку. Паспрабуйце камбінацыю, ўзяць 1 альбо можа быць 2 элементы, калі атрымаецца 3. І справа ў тым, што розным гульцам падабаюцца розныя рэчы. І з гэтых 3 рэчаў некаторым гульцам бойка можа быць абсалютна нецікава. Вы можаце вызначыць, што за вашым сталом нікому не цікава бойка, альбо нікому не цікавы размовы. Альбо даследаваць сусвет і даведавацца пра яго гісторыю, альбо асяроддзе нікому таксама не цікава. Можа вызначыцца так, што вашых гульцоў цікавіць толькі 2 з 3 гэтых галоўных, скажем так, узаемадзеянняў з сусветам у прынцыпе, так? Вось. Таму вы можаце выкінуць некаторыя з іх. Гэта вельмі важна. Таму што вы можаце вызначыць нешта новенькае для сябе або вашых жа гульцах. Але паспрабуйце. Мая рэкамендацыя, паспрабуйце падрыхтаваць адразу ўсе 3. Няхай яны ўсе будуць. Калі што, давайце ўвогуле. Я абазначу. Мы ўжо гадзіну і трошкі больш. Я разлічваў, што стрым будзе на гадзіну паўтары. Я жадаў бы, калі бы у нас атрымалася бы, я, можа быць, разаб'ю гэты стрым на 2, таму што размаўляць бясконца на працягу гадзін. Нават, калі вы вводзіце гульні, вы такога не робіце. У вас ёсць момант, калі вы пытаеце у вашых гульцоў, што яны робяць, і даеце ім час падумаць, што яны робяць. Вось. Піва скончылася. Так, таму, глядзіце, у мяне была думка, у мяне яшчэ нармальна так, гэта, там, унізе яшчэ у мяне даволі доўгі спіс, каб вы разумелі. Да яго канца яшчэ даволі далёка. Я магу разбіць гэта на 2 стрымы, і увогуле я планаваў, калі ёсць магчымасць, паказаць вам, як я зараз рыхтую свае сесіі. Я планаваў гэта пакінуць на самы канец, калі я пакажу вам усе свае хітрыкі і абмяркую ўсе галоўныя моманты. На жаль, гледзячы на наш тэмп, я магу сказаць, што мы можам, мы не толькі не паспеем да гэтага, але, магчыма, прыйдзецца скончыць 10, можа быць, праз хвілінак 20-30. Так што давайте трохі на гэтым папрыкінем, дзе лепей мне скончыць. Я яшчэ буду глядзець за нашым тэмпам, але такое ёсць. То бок наконт вось гэтай, калі вас цікавіць, як падрыхтаваць вось гэтае даследаванне, размовы і бойку, як гэта выглядае, вам, хутчэй за ўсё, альбо ў канцы гэтага запісу, альбо прыйдзецца чакаць наступнай нашай сустрэчы на ДНД гутаркі, і я вам распавяду на ёй, як я гатоўлю зараз, рыхтую гэтыя гульні, якімі камбінацыямі і штукамі я карыстаюся зараз актуальна зараз для мяне. Вось, як я падобнае раблю, як бы я падрыхтаваў сваю першую сесію на вашым бы месцы. Так што, калі вас гэта цікавіць, мы ў гэта можам паглыбіцца. Вось. Даследаванне, сацыяльнае ўзаемадзеянне, бойка. На першую сесію паспрабуйце ўмясціць гэтыя 3 элементы, але не абавязкова.
Паспрабуйце тое, што вам больш цікава, зноў жа, гэта на вашу зацікаўленасць, выбіраеце штосьці з гэтага. Для вашай першай сесіі вам можа вы можете жадаць, калі вы збіраеце групу гульцоў, зноў жа, мой досвед, я збіраў групу гульцоў, якая гатовая была прыйсці адзін раз. Не гаварыце ім, што гэта гульня на годы. Не гаварыце, не пужайце людзей. Скажыце ім, што вы збярэцеся толькі на гэтыя выходныя на 2-3 гадзінкі. Яны самі да вас прыйдуць потым. Так, давайте-ка я там паведамленне трошки прыкрыю, бо перашкаджаюць. Дык вось, не кажыце ім, што гэта гульня на годы, скажыце ім, што яна толькі на одну сесію, на 2-3 гадзінкі вы збярэцеся. І гэтыя жа гульцы потым прыйдуць за працягам. Яны будуць прыходзіць да вас і прыходзіць. Таму на першую вашу сесію не пужайце людзей. Падрыхтуйце сабе кароткую гісторыю. Нават калі вы береце гатовыя варыянты па тыпу лост згубленыя руднікі Фандалвера альбо нешта яшчэ, вы робіце сесію, у якой вам патрэбны пачатак, сярэдзіна і канец. Паспрабуйце у гэтай сваёй гісторыі пакінуць месца для працягу, але ў той жа момант зрабіць яе цэльнай. То бок гісторыя, якая вы можете стварыць яе на базе таго, што вы прачытаеце тэксту, вы можете абмежаваць яе па часу, паспрабуйце яе поўнасцю прайсці. Гэта дазволіць вам зрабіць, то бок, што будзе з'яўляцца пачаткам, сярэдзінам і канцом, я разгляджу трохі, скажем так, паспрабуйце зрабіць, гэта залежыць ад таго, якія элементы вы возьмеце, але гэта можа быць. Давайте паспрабуем такія камбінацыі. Пачаткам можа быць бойка. Напрыклад, давайте возьмем гэтыя 3 элементы, я буду іх выкарыстоўваць. Бойка прыводзіць да нейкай размовы, і гэтая размова прыводзіць да даследавання нейкага патаённага месца. Вы можете паспрабаваць гэта ў іншым парадку. Вы можете зрабіць размову як пачатак сесіі. Гэта прыводзіць да бойкі, а бойка прыводзіць на трупах ворагаў і ўвогуле месца, дзе вы змагаліся. Гэта можа прывесці да даследавання. І ў любым парадку, у якім вы жадаеце. Вы можете зрабіць з гэтага любую гісторыю, у любым вам парадку. У вас ёсць 3 элементы, якія вы будуць змяняць тэмп гульні, і некаторыя з іх будуць больш цікавы вашым гульцам, а некаторыя менш. Гэта залежыць ужо ад гульцоў. Вы кантралюеце гэты тэмп, вы абіраеце, як вы зробіце гісторыю, вы можете гэтыя элементы вылучыць ужо, калі вы ведаеце пра іх існаванне, вы можете ўзяць іх, прачытаць у кнізе і скамбінаваць такім чынам, як вам будзе зручна. Таму што гэта выключна на ваше меркаванне. Што будзе на даследаванне? Даследаванне давайте... Калі у бойцы ёсць зразумелая, бойка сама па сабе мае структуру пачатак, сярэдзіна і канец, то бок бойка адбываецца з-за чагосьці. У яе ёсць мэта, у яе ёсць сам працэс бойкі і ёсць вынік бойкі, так? Яна сама па сабе знаходзіцца зразумелай і вельмі простай у гэтай канцэпцыі, так? Размовы, паспрабуйце зрабіць яе таксама. Размова — гэта сустрэча з персанажам. Сярэдзіна — гэта тое, што вам гэты персанаж можа распавесці, то бок інфармацыя, якую ён можа падзяліцца з героямі. Падрыхтуйце гэта і падрыхтуйце канец размовы. Што скончыць размову? Альбо вывад, які персанажы могуць зрабіць у выніку. Напрыклад, вы сустракаеце чалавека, які гаворыць, што ён ненавідзіць свайго суседа. Я зараз з галавы поўнасцю гэта выцягваю, так што вы бачыце, калі ў гэтага няма ніякага сэнсу. А вы сустракаеце персанажа, які ненавідзіць свайго суседа. Ён лаецца на вуліцы проста ў паветра на той, якой сусед яго мудак. Персанажы падыходзяць да яго, размаўляюць з ім. Вызначаецца, што гэты чалавек ненавідзіць гэты сусвет не толькі таму, што яго сусед мудак, а яшчэ з-за таго, што яго дачку скралі гобліны, напрыклад. Зараз, разумееце, я з задніцы гэта зараз выцягваю, я просто прыдумываю па дарозе. Вось. Дык вось, гэтай размове вы можете раптоўна апынуцца дзесьці там, дзе гульцы не чакалі. Ён можа распавесці шмат чаго пра свайго суседа, але нечаканы выхад — гэта былі гобліны, напрыклад. Вось такая штука. У гэтага можа быць канец, нейкі апагей, скажем так, гэтай гісторыі. А пацукі з'елі чыпсікі. Усё, што заўгодна. У яго вызначылася, што насамрэч ён думаў, што яго сосед мудак, таму што з-за яго развяліся ў яго пацукі, у падвале развяліся. Калі ласка, забейце 10 пацукоў у падвале. Нічога не нагадвае, не? Вось.
Таму калі вы жадаеце, вы можете прывесці гэта да квеста і нейкага дзеяння, то бок гэта размова вядзе далей у даследаванне альбо бойку, то бок вы можете прывесці гэта кудысьці яшчэ. Вось даследаванне самае расцягнутае ў гэтым сэнсе. Яно даследаванне пачынаецца з таго, што героі апынаюцца ў новым асяроддзі, з якім яны не знаёмы. Сам працэс даследавання гэта працэс, у якім героі спрабуюць аглядзець, напрыклад, героі апынуліся ў закінутай крыпце. Навокал з іх знаходзяцца незнаёмыя статуі падобны вельмі падобны на жывых людзей, і гэта іх пужае. Сама думка, што тут ёсць магчыма, калі гэта вы можете не гаварыць адразу, што гэта па тыпу было створана нейкім монстрам, так, таму што гэта можна прытрымаць на канец, так. У герою ёсць нейкае асяроддзе, новае асяроддзе, яны апынуліся ў крыпце, яны пачынаюць даследаваць крыпту. Яны займаюцца гэтым працэсам і аглядаюць могілкі, статуі, алтар, напрыклад, які там можа быць, фрэскі, якія могуць быць на сценах, на падлоге можа быць нейкая мазаіка, альбо дзіўны пах у гэтай крыпце. Напрыклад, вельмі дзіўна было бы сустрэць пах, напрыклад, свежавыпечанага хлебу у крыпце, якая была зачынена 1000 гадоў. Як вам такі твіст? Ідзе працэс даследавання, гэта сярэдзіна гэтай гісторыі, і ёсць канец. Гэта можа прывесці да чагосьці, нейкая выснова. То бок нейкае пэўнае дзеянне, якое героі могуць зрабіць, можа прывесці да чагосьці ў крыпце. Альбо героі могуць даведацца да чаго-небудзь. Альбо героі могуць у выніку ачыніць адну з могілак і вызначыцца, што там у гэтай могілцы быў закаваны прывід, які жадае паразмаўляць з персанажамі. І мы можам ва ўсіх варыянтах раптоўна апынуцца альбо у бойцы, альбо ў размове, альбо ў новым даследаванні. Напрыклад, яны даследавалі гэтую крыпту і пайшлі далей. І гэта прывяло да схаванага пакою, які вядзе да наступнага даследавання. То бок вы не абавязкова павінны перамешваць гэтыя элементы па тыпу у вас можа быць даследаванне і даследаванне. Проста я рэкамендую вам карыстацца вам уже не бачна, там вылазіць трошки. У вас ва ўсей гэтай сітуацыі вы можете скарыстацца, вам лепей змяняць, чаргаваць гэтыя элементы, таму што гэта змяняе тэмп гульні. Тэмп гульні вельмі важная рэч, мы да гэтага яшчэ дойдзем. Вось, змяняйце сітуацыю, змяняйце, жангліруйце. У вас ёсць, у прынцыпе, такі чек-ліст, паспрабуйце зрабіць даследаванне размовы, можете выкінуць бойку на першую сесію, альбо можете паспрабаваць усе тры. Пробуйте гэта. Далей, на падрыхтоўку першай сесіі вам спатрэбіцца персанажы. І персанажы вам спатрэбяцца не толькі, якія належаць Dungeon Master. Давайте вернемся да майго канцэпта апавядання, як працую ўвогуле апавядання. У вас ёсць, нагадваю, у вас ёсць Dungeon Master. Так, зараз нешта не малюецца у мяне пакуль. Вось. У вас ёсць Dungeon Master. У вас ёсць гульцы. Персанажы, нагадваю, у гэтай гульня працуе наступным чынам. Моя праблема была ў тым, што я не патлумачыў гэтую штуку, але Dungeon Master кіруе вялікай колькасцю персанажаў адразу. Напрыклад, гэта будзе і пекар, і гэты самы, і ваяр нейкі на ўваходзе ў горад, і кароль. Гэта ўсё, што будзе кантраляваць, усё, што не будзе, усе NPC, скажем так. NPC у гульне, так? І пацук, і нават той прывід, пра якога я гаварыў, што заўгодна. Гэта ўсё кантралюе Dungeon Master, правильно? А гулец кантралюе толькі адным персанажам, сваім. Гэта ён жа. Давайте. Ён жа. То бок, літаральна, у гульца ёсць звычайна, пад кіраўніцтвам у гульца знаходзіцца толькі адзін персанаж. Дайце мне момант, я вадзічкі пап'ю. Вось. У гульца, звычайна, у аднаго гульца адзін персанаж пад кантролем. Гэта звычайны расклад. Можна больш, але я не рабіў такого. Мне падаецца, адзін раз, можа быць, у мяне быў адзін гулец, які кантраляваў 2 персанажа, але гэта вельмі рэдкі выпадак. Дык вось, у вас ёсць група людзей, гульцоў. Ён жа не адзін у вас, напрыклад, можа быць не адзін. І у вас ёсць набор персанажаў людзей. Справа ў тым, што на першую сесію, хутчэй за ўсё, вам прыйдзецца, калі у вас, як у мяне, была цэлая група людзей, якая не ведала
увогуле нічога пра ДНД не ведае калі група не загарэлася ідэяй стварэння свайго персонажа і такая блин мы прачытаем правілы і зараз мы наробім сабе персонажаў, то хутчэй за ўсё гэтых персонажаў прыйдзецца ствараць вам як данжан майстру. Для гульцоў стварыце некалькі, калі у вас 3 гульца, стварыце 5 персонажаў. Прыкладна колькасць гульцоў +1 альбо +2. Ну, +1 насамрэч можа быць было бы аптымальна, то бок колькасць гульцоў n гульцоў +1. Паспрабуйце зрабіць так. Я звычайна раблю наступным чынам. Калі я паказваю новым гульцам гэтую гульню, то мне прасцей стварыць ім персонажаў, таму што гэта доўгі нудны працэс. Я ведаючы, калі я ведаю гэтую групу і калі я ведаю гэтых людзей, я падбіраю сам ім альбо просто пытаю іх перад тым, як мы пачнем да таго, як я ўвогуле абмеркаванне ідзе гэтага, я прапаную ім апісаць, якія фільмы альбо фантазіі ім падабаюцца. Напрыклад, якія фільмы яны глядзелі, якім бы, скажем так, якога героя яны бы жадалі. Так, з-за таго, што мы гаворым пра фэнтэзі, то звычайна у большасці людзей ёсць плюс-мінус уяўленне о фэнтэзі, аб тым, хто там можа быць, там баяр, чараўнік альбо нешта такое. І ён проста апісвае сваю ідэю, там друід, напрыклад. Чалавек ужо можа, у яго ёсць пэўнае уяўленне, гэтым плюс сеттынга фэнтэзі. Людзі плюс-мінус уяўляюць сабе, як яно працуе. Нават калі яны нічога не ведаюць пра магію, яны могуць сабе ўявіць каваля, кузню, як будзе выглядаць крама. У нас ва ўсіх, з усіх нашых меды навокал нас, ёсць пэўнае ўяўленне, як працуе сярэднявечча. Прыкладнае, недасканалае, месцамі пераблытанае, натхнёнае фільмамі, кнігамі і гэтак далей. Але ўяўленне ёсць. І таму што-небудзь там абавязкова зачэпіць чалавека, і вы можете паразмаўляць з чалавекам, што яму падабаецца больш як фантазія. Можна засяродзіцца толькі на простай па тыпу ваяр, там гэты самы злодзей, альбо там чарадзей, альбо нешта падобнае. То бок вы можете засяродзіцца на нейкіх базавых архетыпах, як сабе чалавек уяўляе, чым бы ён жадаў гуляць. Стварыце персонажаў спецыяльна пад кожнага гульца, пад іх жаданні, і дадайце яшчэ аднаго на выпадак, альбо двух, на выпадак, калі падрыхтаваны персонаж не спадабаецца. Вы можете памыліцца і не ідэальнага персонажа чалавеку стварыць, але ніякай праблемы няма. Вось. То бок атрымліваецца, калі у вас у групе людзі самі не створаць вам персонажаў, не паждаюць, а хутчэй за ўсё хаця бы частка, хаця бы два гульца з гэтай групы яны гэтага не зробяць, то падрыхтуйце для іх. Той, хто будзе ствараць персонажа, дапамажыце яму, таму што гэта складаны доўгі працэс. Персонажы гульцоў вельмі прапрацаваныя, вельмі падрабязныя, са спісам іх магчымасцяў. Разбярыцеся, вам жа, як жа данжан майстру, будзе карысна разабрацца, як іх ствараць. І калі ўжо будзеце ведаць, іх ствараць даволі хутка. Ёсць сайты, ёсць прылады, якія дазваляюць іх даволі хутка ствараць, таму вам патрэбна будзе проста гэта ўсё выпісаць. Так, наконт гэта мы ўжо гаворым з таго, што я разлічваю на тое, што мы гаворым ужо пра тых людзей, якія плюс-мінус прачыталі правілы, вы пазнаёміцеся з такой рэччу, як character list, ліст персонажа. Ой, так, зараз, дайце момант, вось так. Ёсць ліст персонажа. У гульне, калі любы гулец будзе мець пры сабе спіс таго, што яго персонаж умее, просто па тыпу здольнасці, нейкі лісточак альбо прылада ў тэлефоне, 10 месцаў, дзе яго будзе напісана, што яго персонаж можа. Так, гэта будуць здольнасці, спіс прадметаў, гэта будуць яго, можа, апісанне нейкае яшчэ, і таму падобнае. Так? То бок здольнасці, прадметы, выгляд, магчыма, то бок тое, што я напісаў. Каб чалавек, у яго была, скажем так, невялічкая інфармацыя аб тым, што ўвогуле ў яго за істота, за што ён гуляе, так? І дзякуючы гэтаму кароткаму канспекту чалавек можа арыентавацца, ён даволі жудасна выглядае на першы раз. Ваша мэта стварыць такі ліст, на якім будзе лёгка арыентавацца і зразумець, што гэты персонаж можа ўвогуле. Вось, каб не патрэбна было гэта ўзгадваць і лезці ў правілы. Таму што гэта самая сумная частка гульні, лезці ў правілы, каб зразумець, што там працуе як. Так? Таму стварыце персонажа, зрабіце здольнасці, патлумачце, як чытаць гэта, як карыстацца гэтым спісам. Character sheet, давайте, я тут падапішу зараз.
Есть, яна называется character sheet. Я зараз напишу гэта на экране, таму што гэта можа не захавацца, ну, яно ў чаціке знікне, тым больш, што калі я перанесу гэта відэа на YouTube, правильно? Але што могуць па-рознаму выглядаць? Так, яны могуць выглядаць як заўгодна. Ёсць вельмі розныя канцэпты, давайте я вам, можа, пакажу. А то я гавару пра іх і не паказваю вам іх. Я возьму, ствару тут. Так, character sheet. Яны могуць быць вельмі розныя, яны могуць быць з прылад розных. Яны, давайте я знайду зараз самыя папулярныя. Блин, нешта папулярнага не выдае. Давайте вось такія. І я вам зараз яго павінна будзе транслявацца, паказвацца вам. Блин. Я спадзяюся, яго вам паказвае нармальна. Вось он у вас на экране злева. Гэта ліст персонажа, ён пусты, поўнасцю не запоўнены. Гэта самы стандартны ліст 5-го выдання. Я не буду тлумачыць, як яго чытаць, але калі ён запоўнены, гэта радкі тэксту, якія апісваюць, напрыклад, колькі золата ў персонажа, колькі ў яго прадметаў, колькі стрэл у яго засталося, як моцна ён б'е, чым ён можа біць, якія яго пачуцці, ну, а галоўныя ідэалы, напрыклад, да чаго ён імкнецца, колькі ў яго здароўя, колькі ў яго брані, чым ён моцны, чым ён слабы. То бок гэта так выглядае ліст персонажа. Гэта самы папулярны. Але ёсць вельмі выключныя. Я зараз пакажу. Яны могуць выглядаць зусім па-рознаму. І вы можаце іх зрабіць па свайму жаданню, па свайму асабістаму пачуццю прыгожага. Вы можаце абсалютна не паслядоўна быць, вы можаце намаляваць свой. Вы можаце выкарыстаць нейкі пэўны у інтэрнэце. Зараз я знайду вам яшчэ які-небудзь прыгожы варыянт. Дайце мне момант. Так, і магу я... Давайте вось гэта. Блин, ну я... Pinterest, ты мяне бесіш, калі ласка. Не, нахрен Pinterest, давайте. У яго і там вельмі прыгожыя ёсць, але мне складана іх будзе вам пратрансляваць. Давайте вось такі. Я возьму зараз гэта... Блин, гэта зноў на Pinterest. Я тебе не пишу. Во, у чалавека дворф з іракезам на гэтым самым. Гэта яго ліст. Я зараз гэта адчыню вам. Паглядзіце, гэта ліст у чалавек сам намаляваў, так? Яны могуць выглядаць, напрыклад, вось так. Бачыце, чалавек, мэта гэтага ліста у тым, каб проста трымаць інфармацыю, за якой вы можете хутка звярнуцца. Як вы яго застылізуеце, як вы яго намалюеце, як вы яго зробіце, гэта выключна залежыць ад вас. Дзякую вялікі, 500 на як перакладаць гульню. У выніку, ліст персанажа гэта выключна рэч для таго, каб вы маглі да яе звяртацца. Гэта не для таго, каб яна выконвае выключна тэхнічную рэч і таксама дапамагае вам арыентавацца ў вашых здольнасцях. Гэта адзінае, што ён робіць. У той жа момант гэта яшчэ спосаб, як самавыразіць вашага персанажа, напрыклад, калі у вас дворф з іракезам. Так трэба ўвесь час аднаўляць. Так, але не так часта, як можна падумаць. Вы дапісваеце, калі у вас з'яўляецца новы прадмет, вы дапісалі сабе ў ліст гэты прадмет. Калі вы падымаеце ўзровень, яно часцей дадае нешта ў гэты ліст, чым ад яго адымае альбо змяняе. У вас не так часта выбіваюць зброю, не так часта яна знікае альбо з'яўляецца новая. Вось. Таму што колькасць стрэл, ну, гэта залежыць ад вашага стола. Калі шчыра, я апошнім часам думаю, што ўвогуле сачыць за колькасцю стрэл гэта бескарысная рэч. Вось. Скажем так, стрэл дастаткова. Вось. Ну, гэта ваше меркаванне. Вось. Золата. Вось што самае актыўнае змяняецца, гэта золата. Колькасць грошай персанажаў. Вось. Вось яна можа перазацірацца.
Так. Справа ў чым? Напрыклад, Baldur's Gate 3 вельмі мае гіганцкую колькасць розных прадметаў. Стыкеры дапамагаюць. Так, вельмі добрае рашэнне. Давайте параўнаем той, як гуляецца гульня ў Baldur's Gate і як у гэтым самым за сталом. У Baldur's Gate у вас гіганцкая колькасць зброі, якая змяняецца проста як пальчаткі. Іх проста гіганцкая колькасць. Плюс яны зроблены у Baldur's Gate разбіта кожная па тыпу рукі, ногі, там шлем, вось гэта ўсё. Яно ўсё падзелена, і яно ў вялікай колькасці бясконца зроблена. І гэта зроблена для таго, каб вам патрэбна было цікава рабіць білды. Калі увесці гэтую сістэму за стол, усе гульцы скажуць нахрен гэта сумна. Таму што рабіць білды весела, але гэтыя білды рабіць з бясконцай колькасці прадметаў і памятаць, які прадмет робіць у вас што, гэта сумная халера. Гульцам гэта звычайна не падабаецца. Таму гэта вельмі гэта вельмі залежыць ад таго, на чым вы гуляеце. Таму што камп'ютар за вас можа палічыць, колькі у вас усяго дэталей, чым вы можете карыстацца, і у вас гэта пераўтварыцца ў прыгожыя кнопачкі. Калі вам гэта прыйдзецца ўносіць усё ў ліст персонажа самастойна, раптоўна вы вырашыце, што я ж гатовы сюды заносіць толькі тое, што мне рэальна цікава. Мне цікава здольнасць, напрыклад, у якой я магу ўзяць ды раскрыць спектральныя крылы і палятаць. Вось гэта круто. Вось тут я магу ударыць так, каб цэлую групу ворагаў накрыць. Вось гэта круто. Вось, а не тое, што ў мяне там 3 рэчы разам склаліся, і вось гэтыя пальчатачкі мне добра падыходзяць пад вось гэтыя нагавіцы, і я магу атрымаць сабе плюс дадаткова невялічкае павелічэнне пашкоджання. Вось. Такая штука. Дык вось, мы разабраліся з персонажамі. Вам, калі вы Dungeon Master, які будзеце весці для групы, якая нічога не ўяўляе, хутчэй за ўсё вам прыйдзецца ствараць і сваіх персонажаў, і персонажаў гульца. Сваіх персонажаў. Як падрыхтаваць сваіх персонажаў, калі вы Dungeon Master? Гэта вельмі шырокая тэма. Я жадаў бы ўвогуле аднесці ў самы канец, але вам гэта спатрэбіцца на першую сесію. На першай сесіі вам спатрэбіцца мінімальная колькасць персонажаў. Паспрабуйце трымаць колькасць персонажаў мінімальную, для гэтага ёсць некалькі прычын. Так, зараз я... Вось он, мой пейнт. Паспрабуйце зрабіць як мага менш персонажаў на вашу першую сесію. І ўвогуле, калі вы будзеце весці сваю першую кампанію, паспрабуйце атрымаць колькасць персонажаў мінімальнай, таму што, па-першае, вы заблытаецеся сярод гэтых персонажей, і гэта не самая вялікая праблема. Вашыя гульцы заблытаюцца ў гэтых персонажах. Таму рабіце лепей зрабіць менш персонажаў, якія маюць вельмі розныя характары і мэты, для чаго яны зроблены. Напрыклад, у вас можа быць персонаж, які выдае квесты, і ён будзе выдаваць квесты, і ён будзе мець свой характар і мець сваё нейкія асабістыя рысы, так? Вось. Ёсць вельмі тонкая мяжа паміж тым, калі персонажу становіцца занадта шмат, і яны пачынаюць выконваць паўтараючыся ролі. У кіно, у гульнях звычайна спрабуюць гэта абмежаваць таксама, але там хаця бы у вас ёсць візуал, бясконцы візуал. У гэтай гульне вы можаце рабіць візуал, які будзе дапамагаць у іх, скажем так, іх адрозніваць, але калі чым больш візуалу вам патрэбна для таго, каб гульцы маглі адрозніць аднаго персонажа ад другога, тым горш, хутчэй за ўсё, вы падрыхтавалі гэтых персонажаў. Давайте так. Што вам патрэбна для персонажа? Гэта яго імя. Гэта вельмі важны момант. Таму што я, напрыклад, не магу, я дрэнна запамінаю імёны, я дрэнна і яшчэ горш я іх прыдумываю. Таму стварыце... Гульцы не могуць быць ворагамі? Могуць быць, але гэта ўвогуле абмеркаванне на... Вельмі далёкае абмеркаванне на пазней. У мяне ёсць гэтая тэма наконт канфліктаў паміж гульцамі, і ўсё складана. Усё складана. Я не ўпэўнены, што я нават сёння закрою і нават падыму гэтую тэму, пра яе варта паразмаўляць, і яна доўгая. Наконт таго, гэта тэма таго, чаго вы спрабуеце атрымаць ад гульні. Вось, гэта хутчэй туды ідзе. Вось.
Зараз ствараем NPC, так, ствараем NPC. Персонажы могуць быць. Гэта можа важна зразумець, для чаго вы ствараеце персонажа. Калі вы ствараеце першую сесію, вам патрэбна ўзаемадзеянне, каб паказаць, як узаемадзейнічаць з персонажамі, як размаўляць паміж імі. Яно канцэпта гульні не змяняецца ў гэты момант. Персонажы размаўляюць з гэтым NPC. Ён адказвае ім нешта, ён нешта гаворыць, дае можа нейкую новую інфармацыю. Герой спрабуюць нешта новае ў сацыяльным узаемадзеянні з гэтым персонажам. І гэта паўтараецца, як вы не паверыце, як звычайная, размова. Два чалавека, один NPC, то бок вы, як данжан-майстры, размаўляеце з персонажамі. Нічога надзвычайнага, гэта проста размова. Вось. Дык вось, вам патрэбна імя, вам патрэбны характар. Вам не абавязкова яго характарыстыкі. Вам важны, важен характар, канкрэтна характар. Я не ведаю, чаму я раптоўна такі шрифт перайшоў пісаць. Рознымі галасамі трэба? Не трэба. Зусім не трэба. Наконт увогуле ралявой часткі, гэта таксама глыбокая тэма, але для першай бы сесіі трошкі не забіваў галаву, бо гэта занадта. Гэта занадта на першую сесію данжан-майстру хопіць усяго і так. Вось. Вам патрэбна імя, характар і ўсё. І інфармацыя, якую ён можа ведаць. Гэта мінімум, які вам патрэбны. Усё астатняе можа спатрэбіцца, а можа і не. Вось. Чаму важна і як гэта працуе? Імя вы можете абраць сваё, любое. Ёсць генератары імён персонажаў у інтэрнэце, вы можете прыдумаць сваё, калі у вас гэта праблем няма, як у мяне. Наадварот, у мяне гіганцкія праблемы з прыдуманнем імя персонажа, таму калі у вас няма такой праблемы, як у мяне, то проста пішце імя. Я думаю, для вас гэта будзе просты пункт. Для мяне гэта я ствараю, мне прасцей стварыць паўсусвета характар, інфармацыю, поўнасцю яго характарыстыкі зімправізаваць на ляту, чым імя. Мне вельмі складана імёны прыдумаць. Вось, характар. З характарам усё цікава. Характар персонажа, каб у вас атрымаўся добры персонаж, гэта доўгая і плённая праца. Каб прыдумаць прыгожага персонажа з прыгожым характарам, цікавым, гэта сам цікавы характар, гэта доўгая праца, над якой працуюць, гэта пытанне і для стваральнікаў фільмаў, для стваральнікаў гулін, для стваральнікаў кніг. Любая медыа працуе над тым, каб зрабіць цікавых персонажаў. Так? Вось. Я гавару зараз не пра гоблінаў, а я гавару зараз пра персонажа, з якім вы будзеце сацыяльна ўзаемадзейнічаць. Вы можаце сацыяльна ўзаемадзейнічаць з гоблінамі, гэта ніякай праблемы. Зараз пытанне канкрэтна з тымі, з кім вы будзеце размаўляць. Я вам зараз падкажу хітрык, ён насамрэч з самага канца маіх апісанняў, але адразу вам падзялюся хітрыкам, як я гэта раблю зараз. Характары вы падрыхтоўваеце некалькі характараў з гэтым самым, узяўшы персонажа з існуючых у сусвеце, з любога кіно, з любой гульні. Возьміце гэты самы, каб хутка стварыць глыбокага і цікавага персонажа, паспрабуйце ўзяць характар з любога фільма, любога персонажа, любой, якой вас зацікавіць. Возьмем, давайте. І калі ён апынецца ў нечаканым целе для сябе, вы можете атрымаць вельмі цікавы результат. Давайте возьмем, напрыклад, персонаж, давайте з чагосьці, што мы ўсе ведаем, хутчэй за ўсё, мы як гульцы, давайте вось мы апошнія праходзілі Разіэля, Soul River, так? У нас ёсць характары, там не вельмі моцныя, там не такія моцныя персонажы і канкрэтна па характарах сваіх, але у нас усё роўна ёсць нейкія прыклады. Я бяру іх як прыклад. У нас ёсць, напрыклад, Каін, так? Гэта надменны, вельмі загадкавы персонаж, які не спрабуе нічога, не даць ніякай інфармацыі. Гэта праблемны персонаж для нас, таму што мы жадаем, каб ён падзяліўся інфармацыяй. Таму нам патрэбна нехта больш узаемадзейнічаючы. Таму давайте возьмем кагосьці Власцеліна калец. Возьмем Гімлі. Возьмем Гімлі з Улдара пярсцёнкаў. І гэта актыўна размаўляючы персонаж. Што калі мы запіхнем яго характар у эльфа? Возьміце эльфа, жанчыну. Возьміце эльфу-жанчыну, якая будзе размаўляць як Гімлі, якая будзе думаць як Гімлі. Я зараз вырашу гэтую праблему ў 3 удара сваім мячом. Ён такі, я зараз праб'ю галавой вось гэтую сцяну. Возьміце характар персонажа
возьміце знешні выгляд, які яму ад яго нечаканы. Вось, жанчына-эльфійка, вось, напрыклад. І альбо гоблін. Вось, і у вас атрымаецца напоўнены рознымі рысамі персонаж. Вітаю, MTG Reservation. Гэта ж перакладчыкі. Па якой рэдакцыі будзе гульня? Гэта ДНД размовы у нас, я тлумачу, як ствараць гульні, як уліцца ў хобі, але самой гульні не будзе. То бок гэта хутчэй дапамога тым, хто толькі пачынае. Вось, маніпулятар. У Кайна добры, ён маніпулятар. Справа ў тым, што калі вы зрабіць добрага маніпулятара, гэта складана. Вось, гэта складаная праца, таму я рэкамендую, возьміце характар, які будзе яскравы. Возьміце яскравы характар, запіхніце яго ў нечаканую вопратку, апраніце яго ў нечаканы вобраз. Зрабіце яго яшчэ кантрасным. У вас ёсць гобліны, уявіце сабе, што самы нізкарангавы гоблін раптоўна маніпулятар. Супер загадкавы, філосаф. Зрабіце Гэндальфа, возьміце, запіхніце Гэндальфа ў гобліна. Бярэце любога гобліна, запіхвайце яго характар у любого гобліна. І ён гаворыць такой: на рассвеце з птушкамі ў гэтым лесе з'явіцца нейкая таямніца. Не ведаю, зараз лухта поўная, я ўжо амаль 2 гадзіны без перапынку гавару, я загаворваюся. Дык вось, калі вы ўпіхваеце такія характары, каб вы разумелі, зараз давайте я прывяду прыклад, калі я не выцягнуў гэта за 30 секунд па тыпу толькі што. Вось, я зрабіў, зараз, я рэальна гэта зрабіў, ніхто не здагадаўся. У мяне была таверна для маіх гульцоў, называецца двуногі мерфолк. Мерфолк гэта людзі рыбалюды. Не рыбалюды па тыпу русалы. Двуногі мерфолк. У гэтай таверне гэтай тавернай, карчмой, кіруе пара. У гэтай пары ёсць 2 чалавекі. Крупны, гіганцкі проста мужчына, рыжабароды, лысы, і ён размаўляе выключна жэстамі. Ён глуханімы. Ён размаўляе гэтымі жэстамі, і гэта я тое, што я адыгрываў. Я размаўляў жэстамі, у яго ёсць невялічкія нататкі на яго стале перад ім, і ён гэты нататкі працягвае, скажем так, паказвае, тлумачыць меню, тыкае на нешта, ён ўсё чуе, але, я глуханімы неправільна сказаў, ён немы, ён не можа размаўляць. І ён паказвае, ён размаўляе жэстамі, ён паказвае на меню, тлумачыць як, па тыпу, што дзе, паказвае на том, што з тых прадметаў, якія перад ім ёсць, спецыяльна для таго, каб кіраваць. У зале ў гэтай карчме працуе яго жонка, чарнавалосая стройная жанчына, вельмі прыгожая. Вось, яна выконвае, калі ён не можа нешта патлумачыць, яна падыходзіць і дапамагае яму. Вось. Дык вось, разумееце, што? Ведаеце, хто здагадаўся, што гэта за што гэта за персонажы? Давайте, хто з вас здагадаўся ўжо? З падыходам. Я ўпіхнуў вельмі відавочна. Я думаў, што ўсе зловіць гэта. Так. Карацей, калі вы не здагадаліся, гэта русалачка. Вы глядзелі дыснеўскую русалачку? Рудавалосая дзяўчынка, якая выйшла з мора. Вы ведаеце гісторыю гэтай пары ў маім сусвеце? Гісторыя гэтай пары ў маім сусвеце. Прынцэса, шляхцянка, якой спадабаўся мерфолк, то бок русал з мора. Яна закахалася ў яго. Ён зрабіў усё, каб выбрацца на паверхню і атрымаць сабе ногі, але згубіў свой голас за гэта. Разам яны, з-за таго, што гэтую пару не прызнаў тата гэтай шляхцянкі, яны адправіліся разам далёка на поўнач і разам завялі сабе карчму, у якой проста частуюць гасцей, ведаючы розныя стравы са свайго поўдня. Гэта гісторыя русалачкі. Вы думаеце, што вы не зможаце? Гэта было, халера, супер відавочна. І калі вы не здагадаліся, то вітаю вас. Вы можете запихнуть на вас самые відавочныя спасылачкі. Вы жадаеце Волан-де-Морта і Гаррі Поттера ўпіхнуць? Упіхвайце.
Зрабіце Волан-дэ-Морта жанчынай паўшкілетам лічом, якая будзе кіраваць не ведаю каралеўствам. Зрабіце, калі ласка, бярыце ідэі іншыя, раскіньце іх, і вы атрымаеце сабе унікальныя характары. І ведаеце, у чым самая асабістасць. Гэта вельмі важны момант такіх персанажаў, якія так створаны. Гэтая асабістасць дае вам магчымасць імправізаваць. Вы не паверыце, наколькі гэта моцны сродак. Я зараз, я говорю, гэта адзін з хітрыкаў, які я выкарыстоўваю зараз. Моц гэтага у тым, што вы можаце імправізаваць, таму што вам не патрэбна выдумваць характар з самага пачатку. Уявіце, што гэты бы персанаж сказаў бы у гэтай сітуацыі, і у вас хутчэй за ўсё значна хутчэй знойдзецца адказ, чым калі бы вы спрабавалі прыдумаць гэты характар прямо за сталом. Вось. Так што рабіце гэта. Так, MTG Reservation. Наконт правілаў, цудоўна, што вы перакладаеце. Так, давайте зараз, і гэта ж будзе на запісу, так? Просто гэта меркаванне ідзе ў чаце, і напрамую са мной не ідзе ўзаемадзейнічанне, таму я вам не перашкаджаю ў гэтым меркаванні, але давайте на запіс. MTG Reservation, гэта перакладчыкі, група перакладчыкаў, альбо, я не ведаю, колькі вас там, вы бачыце. Вось, займаецца перакладам герояў трэціх, і таксама у іх адным з наступных праектаў будзе пераклад ДНД. Ачмурэнна, калі гэта будзе, таму што я апісваў гэтае моўнае пытанне, у мяне было ў самым пачатку, гэта праблема. Так? Было бы цудоўна, каб мець правілы, і, магчыма, самы найлепшы момант для вас укаціцца ў гульню будзе зараз, калі ўвогуле з'явіцца гэтыя правілы, гэта будзе ўвогуле цудоўным момантам для таго, каб укаціцца ў гэтую гульню. Так. Выкарыстоўваю аднаго NPC ў розных сесіях. Так выкарыстоўваю. Некаторыя, наадварот, стварэнне, калі вы будзеце ствараць бясконца NPC, вы хутка апыніцеся ў сітуацыі, калі ніхто не можа запомніць гэтых NPC. Як я зразумеў, тут на сусвет завязана. Я, можа, выпаў зараз і не разумею, пра што гаворка. Вось. Так што, калі ласка, вось такая цудоўная навіна. Таверна агульная. У сэнсе. Так. Там 2 NPC, так. Там да халеры NPC, але гэта па тыпу NPC, якія былі зроблены для таго, каб кіраваць гэтай карчмой. Яны могуць маглі падзяліцца накіраваць, яны увогуле бэкграундавыя персанажы, і карчма была разлічана на тое, што героі будуць яе вяртацца шмат разоў. Вось. Справа ў тым, што на гэтых 2 NPC 2 характары, якія лёгка імітаваць, і з іх толькі адзін размаўляе. То бок, калі што, нават калі размова ідзе паміж двума, там, то бок 2 NPC і група ў 3-4 чалавек, я магу ў гэты момант выкарыстоўваць толькі аднаго NPC, мне не абавязкова выкарыстоўваць абодвух. Яны квест даюць? Залежыць. Гэта вельмі залежыць, і мы пераходзім зараз да пункта інфармацыя. Калі вы ствараеце персанажа, вы ствараеце яму імя, вы ствараеце яму характар, і гэта вельмі важны момант, вы ствараеце яшчэ інфармацыю, якую яны могуць ведаць. Я рэкамендую вам гэта рабіць толькі для першай сесіі. Калі мы дабяремся пазней да хітрыкаў, якія я выкарыстоўваю, я не падрыхтоўваю інфармацыю, якую ведаюць персанажы. Інфармацыя існуе асабіста ад любога персанажа увогуле. Вось, але вам на першую сесію гэта можа быць карысна. Таму што калі вы не ведаеце, на якую тэму гэты персанаж можа размаўляць з гульцамі, то у вас узнікне праблема, што як жа, аб чым весці размову, правильно? Па тыпу, якія тэмы можна закрануць. Вось, надвор'е, як справу ў вёсцы, гэтак далей. Так што падрыхтуйце на першую вашу сесію, падрыхтуйце персанажаў гульцоў, падрыхтуйце 1-2 NPC максімум. Зрабіце так, каб гэта былі адзіныя, з кім можна ўзаемадзейнічаць. Абмяжуйце гэта для сябе і абмяжуйце гэта для гульцоў. І так і патлумачце гульцам, што вы пакуль вучыцеся. Калі гэта ваша першая сесія, больш персанажаў у вас будзе складаць больш праблемаў. Так што, калі ласка, вось, карыстайцеся ідэямі з характарам. Гэта, зноў жа, гэта хітрыкі, якія ўжо прасунутыя. Вось гэты момант з інфармацыяй, ён прасунуты. Таму я рэкамендую вам, за таго, што у вас будзе ўсяго ў першай сесіі, хутчэй за ўсё 1-2 персанажы, вы можете поўнасцю пакрыць, што аб чым ідзе будзе абмеркаванне. Што патрэбна будзе падрыхтаваць гульцам? Ад гульцоў, насамрэч, у гэтым моманце, калі вы падрыхтавалі для іх правілы, вы ведаеце правілы, калі вы падрыхтавалі для іх гэты самыя
Калі вы вывучылі правілы за іх і яны не гатовыя за вас вучыць гэтыя правілы, калі вы падрыхтавалі персанажаў за іх і яны не гатовыя ствараць персанажаў, гэта моя сітуацыя, я з гэтага пачынаў, так? То што застаецца падрыхтаваць гульцам? Падрыхтавацца, заказаць піцу на гульню. Скончылі з гэтым пунктам, ідзем далей. Не, давайте вернемся да гэтага моманта. Гульцам увогуле усё добра пабавіць час за сталом, гэта агульная мэта ўсіх за сталом, так? Вы збіраецеся дзеля гэтай настолкі, дзеля таго, каб добра пабавіць час. Гэта вельмі важны момант. І калі вы, як ДМ, падрыхтавалі ўсё, і ў прынцыпе вы вашым гульцам застаецца ў гэтай сітуацыі, увогуле ад іх чакаецца, што яны будуць ведаць, як працуе іх персанаж, ну, як увогуле працуе гульня, і просто добры настрой, вось што ад іх патрабуецца. Тады ім застаецца толькі адное: падрыхтавацца да таго, просто падрыхтавацца да таго, што яны будуць абіраць тып піцы для стала, таму што Dungeon Master да гэтага моманту зрабіў да халеры працы. Няхай яны зробяць нешта, што-небудзь для Dungeon Master, правильно? Вось, вы добра пабавіце час, вы добра паедзеце піцы, а можа быць не піцы, што вам падабаецца, і усе будуць задаволены. У выніку добра пабаўлены час, піца, весела. Калі вам штосьці яшчэ падабаецца да стала, можа нейкія слодычы, гарбату падрыхтаваць і так далей. Вось, у гэтым выпадку гэта я апісаў сітуацыю, калі ўсё поўнасцю перакручана ў бок таго, што робіць Dungeon Master, але гэта не абавязкова. Зноў жа, я буду да гэтага вяртацца. Падчас першай сесіі што рабіць? Я да гэтага вярнуся раздзела. Бо калі вы можете перакладаць шмат чаго, што робіць Dungeon Master з таго, што я апісаў, перакласці на гульцоў. Гульцы таксама могуць гэта ўсё рабіць. Вось. Умову лычку, каб цюкаць душніл па ілбу, таксама варыянт. Так. Вітаю, Рвыдак. Рвыдак, выбач, я зараз трошки не ДНДшная штука, але, Рвыдак, у нас ёсць балы, пункты, у нас навагодні цуд, таму у цябе ёсць балы, якія ты можаш закінуць на гульню па свайму жаданню. Давайте-ка я адчыню, я нават з-за таго, што сёння увогуле мы не аб гэтым, таму я нават на гэты спіс не глядзеў. Зараз возьму, у цябе ёсць пэўная колькасць дайсаў, якая зараз знаходзіцца ў спісе гулін на пятніцу. Вось, іх 1100. Калі ты жадаеш іх перанесці на нейкую гульню по твайму жаданню, я пераназаву гэтую твою нагароду і адпраўлю на нейкую пэўную гульню. Так што калі у цябе жаданне, ты можаш проста ў чаце напісаць, я не магу пералічыць іх табе ў Twitch, гэта так не працуе, але магу перасунуць іх, напрыклад, на гульню по твайму выбару, по твайму жаданню. Вось. Гэта у нас частка навагодняга цуда, усім раздавалі, ну, не ўсім, ну, хто трапіўся, таму выдавалі па дайсам, як пашанцавала. Дык вось, давайте вернемся да нашага абмеркавання. Што самае галоўнае будзе ў вас на першую сесію? Неважна, колькі вы падрыхтуеце. На Might and Magic 9? Пачакай, Might and Magic канкрэтна, так? То бок не героя мяча і магіі. Я правильно зразумеў цябе? Калі ласка, пацвердзі, я тады... Might and Magic 9. Чакаю твоего подтверждения. Вітаю, Гоман Лайв. Вітаночки. Так, пакуль Рвыдака ўсё яшчэ не адказаў, я пойду, можа, далей. Неважна, колькі вы падрыхтуеце на першую сесію, не гледзячы... Так, на героі? Не героя, пардон, усё правильно, значит, зразумеў. Might and Magic адпраўляецца, і зараз я вам спіс яшчэ лідараў аднаўлю, каб вы таксама бачылі гэтую змену. Ёсць. Будьце гатовы імправізаваць. Неважна колькі, неважна як, хутчэй за ўсё героі пайдуць не туды, куды вы чакаеце. Вы, асабісце, калі ў вас няма досведу, рыхтуйцеся імправізаваць. Не гледзячы на тое, што вы зробіце, як я і сказаў, і вы падрыхтуеце сацыяльную ўзаемадзеянне, размову, падрыхтуеце бойку, падрыхтуеце гэты самае даследаванне нейкай тэрыторыі, так? У вас будзе ўсе гэтых 3 ўзаемадзеяння. Нават калі гэта адбудзецца, можа быць, бойкі не адбудзецца.
Можа быць, даследаванне не адбудзецца. Можа быць, размовы будуць толькі размовы усю сесію. Можа быць, так здарыцца, што той, з кім вы падрыхтавалі ўзаемадзеянне, размову, з тым і адбудзецца бойка, таму, у прынцыпе, размовы не будзе толькі бойка і даследаванне. То бок, усе сітуацыі, усе камбінацыі магчымых варыянтаў вы не можете падрыхтаваць. Вы проста не здольны гэта зрабіць. Таму зрабіце наступнае. Падрыхтуйцеся імправізаваць. Вам прыйдзецца імправізаваць. Як бы вы не рыхтаваліся, што бы вы не рабілі, вам прыйдзецца імправізаваць. І тут адзінае, якая магу вам дапамагчы, гэта я зараз увогуле выкарыстоўваю сістэму падрыхтоўкі, у якой імправізацыя знаходзіцца, я рыхтуюся, але рыхтуюся не занадта, скажем так. Я падрыхтоўваю толькі самае неабходнае, каб мне было зручна. Для імправізацыі вельмі важна падрыхтавацца так, каб вам было зручна імправізаваць. Гэта вельмі важны момант. Як гэта працуе і як гэта да гэтага ідзе, гэта зноў жа будзе пазней. Як я зразумеў, мы ўжо 2 гадзіны ў гэтай размове, так? Стрым ідзе 2 гадзіны роўна. Таму, хутчэй за ўсё, маю падрыхтоўку і тое, як я рыхтую сесіі, мы перанясем на іншы стрым. Вось. Я, хутчэй за ўсё, разбяру яшчэ з вамі момант, што рабіць падчас першай сесіі і чаго чакаць ад яе, як яе весці. Але на гэта мы скончым. І хутчэй за ўсё я проста выдзелю, вылучу яшчэ час, і мы зробім яшчэ адзін дадатковы стрым, у якім буду абмяркоўваць канкрэтна хітрыкі і што рабіць пасля некалькіх сесій. Добра? Дэм рыхтаваўся, тут прыйшоў персанаж з геаграфічным крэтынізмам. Так. 7 гадоў падрыхтоўкі. За 7 гадоў падрыхтоўкі я магу вам сказаць дакладна, вы не можете падрыхтавацца да ўсяго. Вы не можете. Гэта немагчыма. Вы проста не здольны. Вось. Будьце гатовы імправізаваць. Вы не будете гатовы імправізаваць, але ведайце, вы будете імправізаваць. У вас хутчэй за ўсё прыйдзецца на самай жа першай сесіі. Першая жа фраза, якую скажа першы жа гулец. І вы будете такія, што? У вас адбудзецца гэта хутчэй за ўсё першыя 2 хвіліны сесіі. Вы ачмурэеце. Вось. І ў гэтым самая радасць гэтай гульні. Вы ніколі не ведаеце, куды гэтая халера вас завядзе. Так, падчас першай сесіі, давайте так, гэта я ўжо прагаварыў, але гэта вельмі важна, і гэта я буду, гэта самая сутнасць. Вы сабраліся за сталом, і гэта самая галоўная мэта. Вам патрэбна вы сабраліся дзеля таго, каб добра пабавіць час. І гэта робіце не толькі вы, а гэта мэта ўсіх за сталом. І гэта вельмі глыбокая штука, якая вядзе да шмат яшчэ пытанняў, і размоў на гэтую тэму. Гэта вядзе да абмеркавання канфліктаў. Мы можам у гэтай тэме вельмі доўга варушыцца, таму што бываюць гульцы, якія бачаць добра пабавіць час, яны бачаць у тым, каб зруйнаваць добра пабаўлены час іншых людзей. Так? Ёсць такія. Таму сканцэнтруйцеся на тым, на думцы, што не ўсё залежыць ад вас, як ад ДМа. На першай вашай сесіі сканцэнтруйцеся на тым, што вы жадаеце, каб вашыя сябры і вы таксама добра пабавілі час. Калі нешта ў сітуацыі гэтай у ДНД узнікае канфлікт і стварае гэтую сітуацыю некамфортнай для вас, вы не вырашальнік усіх канфліктаў. Гэта праблема стала, гэта праблема ўсіх людзей за сталом, як зрабіць так, каб было весела ўсім. А ці можна сказаць, што ДНД гэта косплей без касцюмаў? Можна. Некаторыя нават у ДНД гуляюць больш як у ДНД тып гульні тлумачыцца як настольная ролевая гульня. Настольная ролевая гульня. Усе РПГшкі, якія вы ведаеце, яны выраслі з ДНД. Усе нахрен. Усе. РПГ было народжана ДНД, і іншыя таксама настольныя ролевыя гульні таксама былі народжаны ДНД. Косплей, я думаю, з'явіліся раней як канцэпт, але хутчэй за ўсё прыйдзецца пакулупацца ў гісторыі. Нармальна так. Вось. Так што у некаторым сэнсе гэта косплей без касцюмаў. Так. Што тебе было самае дзіўнае з першых фраз? Увогуле асабістая гісторыя. Па тыпу, зараз мы гэта уйдзем надоўга. Ага. Стрэлы з мылам супрацькіслотнага ад смока. Так.
Як ДМ, які пачынаў вадзіць яшчэ ў 2001 годзе, скажу, калі героі ідуць туды, куды планаваў ДМ і робяць тое, што планаваў ДМ, гэта вельмі добра зоркі сышліся. Я скажу, навошта вы тады увогуле гуляеце. Па тыпу, мне падабаецца тое, што ў гэтай гульне... Не, ну я жартую, насамрэч гэта і весела, калі вам весела ад гэтага. Вось, таму што гэта якраз такі момант, я ўжо тлумачыў у канцэпце гульні, што момант таго, што вы абедзве групы, то бок, ну, обидва бакі, абодва тыпа гульцоў, то бок і гулец, і данжан-майстер не ведаюць, куды гэта гісторыя прывядзе, у гэтым жа самае ачмурэннае і самае смакоцце ўсёй гульні. Гэта ж як серыял глядзець, у якім вы ніколі не ведаеце рэзультатаў учынкаў персанажаў. Вы іх нахрен не чакаеце. Вітаю, Орел. Тэматычная рэклама прымаецца? Гавары. А цябе абавязкова, любая. Так, добрае слово і гумовая лыжка зробяць больш, чым толькі добрае слово. Так, але зноў жа, вы сабраліся за гэтым сталом, каб пагуляць і каб добра пабавіць час. Калі у вас не атрымліваецца добра пабавіць час, магчыма, вам не варта, гэта можа прагучаць жудасна, я проста, можа, неправільна зараз патлумачу думку, лепей не гуляць у ДНД, у якім вам усім дрэнна, усё, конец думкі. Лепей не гуляць у ДНД, калі вам не весела. Разумееце? Не трэба змагацца і гуляць у тое, што вам не падабаецца. Не патрэбна. Не патрэбна. Лепей займіцеся чымсьці яшчэ. Калі вы дрэнна бавіце час у ДНД, не баўце час у ДНД. Альбо змяніце тое, як вы гуляеце ў ДНД. Змяніце групу, у якой вы гуляеце. Альбо не гуляйце. І гэта будзе, можа, лепшым выхадам. Хутчэй настольныя ролевыя гульні, яны ж славецкія, гэта слоўны тэатр на дафігішча актаў. DDM рэжысёр, які падрыхтаваў толькі першы акт. Глыбока. І я думаю, даволі адпаведна. Так. Пляцоўка... пачакай, Орел, у мяне няма спасылак у чаце, яны аўтаматычна хаваюцца, бо боты набягаюць. Орел, калі ласка, закінь спасылку зараз у чатку, у чатку ў прыват мне ў твічы, і я яшчэ абвяшу, распавяду. Добра? Дамовіліся? Закінь проста ў прыват, яно павінна мне адлюстравацца, і я змагу тады падзяліцца з усімі, можа быць, проста ў чатку, ну, нек. На экран адлюструю. Можа потым да відэа яшчэ, якое будзе на ютубе выкладзена, яшчэ да яго далучу у каментарах альбо ў апісанні. Вось, буду ад цябе чакаць спасылкі, а пакуль працягну далей. Падчас першай мы разабралі гэты момант. Гэта можна паўтараць бясконца. Галоўная мэта добра пабавіць час, і гэта не поўнасцю залежыць ад вас. Гэта залежыць ад усяго стала, ад усіх, хто з вами знаходзіцца. Вось, другі момант. Ніхто не памятае ўсіх правілаў. Калі вы у першай сваёй сесіі, і вы, вы літаральна прачыталі кнігу, можа быць, правілаў адзін раз, можа быць, 2 разы, але хутчэй за ўсё, вы не прачыталі дастаткова, каб запомніць хаця бы 10% з гэтых правілаў. Іх да калеры. Вось, добра, калі 10%. Вось. А таму, вы не памятаеце ўсіх правілаў. Орел, калі ты мне скінуў, напішы, калі ласка, ў чат. Не знайшоў тут, напісаў у твіттер. Давай, твіттер. Зараз. Так. Я зараз закину тады ўсім. Дзякую вялікі, бачу. Орб РПГ. Сам не карыстаўся, таму я дадаю. Пакажу усім. Зараз я нават, можа, перавяду на экран. Orb RPG.com. Я спадзяюся, вам бачна. У мяне трошки абрэзаны экран. Вам не бачненька будзе. Давайте я яшчэ намалюю нават на экране. Orb RPG. Вось так мы рэкламу і прасоўваем. Вось вам. YouTube бачыў узровень гэтай рэкламы, не вось гэта твая халера. orbRPG.com. Заходзьце і глядзіце. Вось, вам ацэньвайце наколькі... Блін, я там перашкаджаю трошкі. Давайте спіс-лідараў схаваю ўсё дзеля рэкламы, правильно? Так, спіс-лідараў, вось. orbRPG.com. Карыстайцеся, я не карыстаўся. Я не магу вам сказаць, добрае ці не. Я спадзяюся, добрае. Я думаю, Орел херні не пракамендуе.
Заходзьце, глядзіце. Часта гульцоў кікаюць падчас гульні. У мяне за маім сталом не было ні разу. Вось, я такога ніколі не рабіў, але быў на грані один раз. Быў вельмі блізка да гэтага. Просто выгнаць чалавека за стола. Вось, мы пра гэта яшчэ паговорым, але гэта хутчэй ўсё будзе ў наступны раз, таму што гэта пытанне чаканняў і жаданняў гульцоў. І такое здараецца, і гульцы не сыходзяцца ў сваім меркаванні таго, што такое весела. І гэта можа не схадзіцца з вашым жаданнем як вядучага, гэта можа не заходзіцца з кімсьці яшчэ за сталом. І ў мяне ёсць сістэма, па якой я вырашаю як вырашаць гэты канфлікт. Гэта сесія 0 называецца штука, але яшчэ дадатак на яе я ўзяў пару элементаў з іншых настольных ролевых, якія дазваляюць хуценька вызначыць, што лепей браць, чаго лепей не браць. Вось, цікавая штука, але гэта не праблема, скажем так, чалавека, які толькі-толькі пачаў вадзіць гульні. Так. Адорыла яшчэ трошечкі рэкламы. Ёсць яшчэ творы, якія адлюстроўваюць, як могуць выглядаць прыгоды ў кінематографе. То бок на базе нейкіх кампаній альбо гісторый, якія могуць, у прынцыпе, лёгка ў гульні адбыцца. Ёсць фільмы, іх насамрэч іх да халеры. Ну, іх насамрэч з гульня выйшла 50 гадоў таму. Нават ужо больш. Ну, ўжо наступіў 51 год таго, як існуе гэтая гульня. То бок за ўвесь гэты час было даволі шмат твораў на гэтую тэматыку. У перакладзе Анібела ёсць «Падзямелле і цмокі. Гонар між злодзеяў» і «Легенда пра Вокс Макіна». Калі вам гэта цікава, зайдзіце на Анібел, вы лёгка можете гэта знайсці. Я надпісы мне лянотна гэта зараз маляваць. Літаркі пісаць у пэйнце мне не вельмі зручна. Там ёсць тэкст, але я лянотны кабзда, так што вы бачце. Ось. Паехалі далей. Ніхто не памятае ўсіх правілаў. Справа ведаць правілы, гэта справа ўсіх гульцоў за сталом, і калі вы за сталом не памятаеце гэтага правіла, я часцей больш скажу вам, калі гэта не ключавое для вельмі важнага моманту ў гульне, калі вырашаецца жыццё і смерць персанажа, у правілы можна не лезть. Калі вы не памятаеце правіла, альбо прыдумайце замену зараз і паглядзіце ў правілы пазней, альбо ўвогуле прапусціце гэты момант. Арыгана, ты можаш кідаць спасылкі? Так, ты можаш. Калі можаш, калі ласка, вазьмі на Воксмакіну і на гэта самае. Гэта будзе для чаткі, але, на жаль, на Ютубе, гэта не захаваецца. І для... у водзе на Твічы захаваецца, але, зноў жа, воды на Твічы знікаюць. Вось, пайшлі спасылачкі. Так што, наконт правілаў, не бянтэжцеся, паспрабуйце запомніць як мага больш. Калі вы паспрабуеце, у вас у асноўным будзе усяго некалькі правілаў, якія будзеце выкарыстоўваць вельмі рэгулярна, і як я вам рэкамендаваў. Да першай сесіі варта паспрабаваць гульню, проста паспрабаваць, як працуюць механікі, як гэта выглядае. Проста з сябрам, з адным чалавекам. Калі у вас нават нікога навокал няма, проста паспрабуйце чалавека, папытайце яго, каб пасядзець з вамі, пакуль вы спрабуеце згуляць у ДНД, канцэптуальна, скажем так, то бок толькі бойку альбо толькі ўзаемадзеянне сацыяльнае, калі вы спрабуеце разабрацца ў правілах. Тады вы хуценька зразумееце, даволі хутка зразумееце, якія правілы вы выкарыстоўваеце актыўней, адзначце іх сабе, можа выпішыце іх сабе асабіста. Гэта будзе насамрэч, я вам скажу, правілаў 5. Вось, якія будзеце выкарыстоўваць больш за ўсё. І яны ўсе працуюць па аднаму канцэпту, калі што, там з правіламі ёсць такі прыкалдэс. Так што не бяндэжцеся, калі вы не памятаеце, як халера скокаць у гэтай гульне. Я ўсё яшчэ, я за 7 гадоў не запомніў, як у 5-м выданні скокаць, блин. Халера, ненавижу скокі. Просто правіл на скокі. Моя асабістая боль. Так, пытайце дапамогі ў гульцоў. Вось гэта важны момант, я ўжо яго узгадываў. Не гледзячы на тое, што вы падрыхтавалі ўсё. Уявім сабе, што вы ў той сітуацыі, у якой быў я. І вам прыйшлося падрыхтаваць літаральна ўсё, поўнасцю, каб людзі проста прыйшлі і селі з вамі за стол, так? То вы ўсё роўна, гэта не значыць, што вы павінны рабіць гэта ўсё і бясконца, па-першае, а па-другое, за сталом вам прыйдзецца сачыць за вялікай колькасцю рэчаў. Таму не забывайце, што вы можете перадаць нейкія абавязкі сваім гульцам. Напрыклад, я зараз прывяду прыклад, і яны працуюць толькі для тых, хто гуляў ужо альбо ведае правілы. Так як мы гаворым пра першую сесію, то, можа быць, вы ўсё возьмеце на сябе і зразумееце, што для вас гэта не працуе, і вы зразумееце, якія рэчы вы можете перадаць гульцам.
Вы павінны адказваць толькі за сусвет і за падзеі і за рэакцыю сусвета на гэтыя падзеі, так? Вы можете перадаць некаторыя рэчы гульцам. Напрыклад, што можна перадаць гульцам? Падчас бойкі у гульне ёсць ініцыятыва, якая падказвае, у якім парадку будуць выконвацца дзеянні ў бойцы. Вы можете паспытаць вашых гульцоў сачыць за гэтым парадкам дзеянняў. То бок вы назначаеце гульца, альбо пытаеце, хто гатовы гэтым заняцца, тлумачце, гэта працуе. І пытаеце гэтага чалавека весці проста спіс таго, хто ходзіць, і каб гэты чалавек указваў, ну, хто далей будзе хадзіць. Каб ён сачыў за гэтым. Вельмі карысна і вельмі разгружае вашу галаву, таму што галава чалавечая можа вытрымаць толькі пэўную колькасць рэчаў унутры сябе адначасова. Паспрабуйце разгрузіць сваю галаву, асабісце ў бойцы. Вось, калі вы размяркуеце свае дзеянні, бойка стане значна прыемнай, і ў бойцы вы будзеце адпачываць. Это будзе той момант, калі вам не патрэбна нешта супер імправізаваць. Бойка ператварыцца ў вельмі прыемную рэч для вас. Вось. Ініцыятыва адзін з прыкладаў, другі прыклад гэта сачыць за колькасцю здароўя у ворагаў. Гэта могуць рабіць гульцы. Давярайце сваім гульцам у гэтым, таму што калі вы агульна нехта там падманвае з правіламі, то гэта нейкая халера ўсяго стала. Ну, то бок гэта праблема стала, а не канкрэтна, ну, вас, скажем так. Таму давярайце сваім гульцам, дайце магчымасць пасачыць за здароўем ворагаў, калі вы лічыце, што гэта, ну, нармальна будзе. Гэта ваше рашэнне. Наконт таго, хаваць альбо не хаваць здароўе ворагаў, гэта таксама яшчэ пытанне. Вось, я, напрыклад, яго не паказваю. Ну, гульцы ведаюць, колькі пашкоджанняў яны нанеслі, але вы можете літаральна выдаць гульцам і веды пра здароўе ворага, колькі вы якога, і даць ім сачыць за гэтым здароўем. Такім чынам вы будзеце менш займацца канкрэтна гэтым. Вось, гэта разгрузіць вас і дасць вам месца, каб і падумаць над іншымі рэчамі падчас таго, як вы кіруеце бойкай. Гэта два прыклады, якія мне ў галаву першыя прыходзяць, але вы можете перадаць амаль усё, акрамя інфармацыі той, якую ведаюць NPC, вы гэта не зможете перадаць, і ведаў пра сусвет, скажем так. Вы не можете гэта проста так перадаць. Вось, таму што гэтым і ёсць як бы таямніца. І вы не можете, зразумела, даць усю мапу усім гульцам, каб яны ведалі, што ў падзямелле, якое яны яшчэ не бачылі ні разу, каб яны адразу ведалі ўсё падзямелле. Гэта таксама, як бы, хутчэй за ўсё, вы будзеце трымаць пры сабе. Вось, гэта літаральна не такі вялікі спіс рэчаў, якія вы абавязкова будзеце пры сабе трымаць. І то пад пытаннем. Розныя сталы па-рознаму розныя рэчы робяць. Так што не забывайцеся, пытайце дапамогі ў сваіх гульцоў. Вашая галоўная мэта — гэта добра пабавіць час. Зрабіце так, каб гэта было прыемна і вам, і вашым гульцам. Зрабіце так, каб усім было прыемна. Добра? Далей. Рабіце перапынкі. Важная халера рэч, якую я бясконца забываюся рабіць, і я нават на стрымах забываюся рабіць. Рабіце перапынкі. На гарбатку, на патрындзець і адпачывайце. Вам не абавязкова глыбока паглыбляцца ў кожны момант гульні. Вы можете зрабіць перапынак у асабістасці, калі вы адчуваеце, што вы стаміліся. Напрыклад, я ўжо загаварыўся, я гавару без перапынку. Без перапынку я гавару 2 гадзіны, амаль 20 хвілін. Зараз я гарбаткі пап'ю. Я спадзяюся, музыка ўвесь гэты час не перашкаджала, бо яна павінна быць даволі ціхая. Зноў жа, музыкі на водах не будзе, я гэта гаварыў у самым пачатку. На Твічы яна не захаваецца, спецыяльна, каб Твіч не заблакаваў мне галасы. Ну, по тыпу такое можа быць, Твіч проста поўнасцю вырежы гук, а я не жадаю, каб гэта здарылася. Таму вам павінна будзе застацца толькі дарожка з маімі размовамі. Так? На Ютубе будзе усе дарожкі, то бок і музыка, і мой голас. Таму, у прынцыпе, на Ютубе у вас будзе поўнае, як яно было на стрыме. Вось, так што не сумнявайцеся, калі жадаеце, калі вам падаецца, што стрым пустават, без праблемаў уключайце сваю музычку па вашаму меркаванню. Так, гэта для тых, хто будзе слухаць у запісу. Тых, хто зараз у чаціку, гэта вас, вядома, не датычыцца. Добра. Яшчэ гарбаткі. У мяне няма вадзічкі за балы каналу. Усе балы на канале уходзяць на галасаванне на гульні, і я не жадаю вам у гэтым перашкаджаць.
Ось, так што карыстайцеся баламі на галасаванне без праблемаў. Я спецыяльна астатнія ўзнагароды спрабую альбо заніжаць, альбо, ну, скажем так, каб яно не перашкаджала галасаванню. Мне вельмі падабаецца ідэя з галасаваннем за гульні. Калі што. Давайте-ка я вам вярну спіс лідараў. Ось, трымайце назад, каб вам таксама была магчымасць сачыць. Ось. Нырнырам без праблемаў, што позна, ты можаш заўсёды паглядзець, гэта будзе ў запісу і на Твічы, і на Ютубе. Ты таксама можаш заўсёды без праблемаў пакідайце каментары. Ты, хто глядзець гэта ў запісах, ну гэта датычыцца хутчэй за ўсё Ютуба. Пакідайце каментары, я ўсе каментары буду чытаць. Калі у вас ёсць пытанні, напрыклад, вы рыхтуеце рэальна, вы зараз у працэсе падрыхтоўкі сесіі, калі ласка, без праблемаў, пішыце, я магу вам падказаць штосьці, нешта падраспавесці. Плюс, гэта хутчэй за ўсё можа стаць яшчэ абмеркаваннем на наступны стрым, бо я як бачу, мы у адзін стрым мы не ўкладземся 100%, таму гэта можа стаць тэмай для наступнага стрыма і, ну, як дадатковы пункт. Так бы чатик нагадваў пра перапынкі. Так, але ведаеце, што за сталом у ДНД таксама ніхто вам не нагадае пра перапынак. Вучыцеся, я ўсё яшчэ дрэнна гэта раблю, гэта нават нагадванне мне. Рабіце перапынкі, вучыцеся рабіць іх, калі вы адчуваеце, што яно вам патрэбна. Ці паглыбляцца ў пяцёрку або ў новыя рулы, калі раней не вадзіў. Калі раней не вадзіў, я рэкамендую пачаць з правілаў 24-го года 5-го выдання. Гэтыя правілы вельмі вырашаюць праблемы 5-го выдання арыгінальнага 14-го года. Яны тлумачаць больш вашу ролю данжн-майстра і падказваюць некаторыя рэчы, якія дапамогуць, якія я вызначаў. Мне спатрэбілася на некаторыя рэчы вызначыць, спатрэбілася пару гадоў, каб зразумець, што гэта было зручней рабіць вось так. Пры гэтым правіла 14-го года не дапамагалі. Для тых, хто не разумее, пра што размова, я зараз не буду вылучаць дакладна. Гугліце правілы, вас будуць цікавіць правілы 24-го года. Гэта будуць Player's Handbook, гэта адна кніга, зараз дзве, хутка выйдзе трэцяя яшчэ праз месяц-паўтары, я чакаю на тое, калі яна прыедзе. Яна выпраўляе шмат, тлумачыць шмат, вам з ёй укаціцца ў гульню будзе значна прасцей. Бярыце, гэта ўсё яшчэ 5-е выданне, вы ўсё яшчэ можете карыстацца, яна сумяшчальна з правіламі 14-го года, то бок яны ўзаемадапаўняючыя. Вы можете карыстацца і тымі і другімі. Зараз моя кампанія якраз таки сумяшчае правілы 24-го года і персанажаў 14-го года. Зараз гэта тое, як я вяду бягучую сваю кампанію. Так што не бянтэжцеся, бярыце, поўнасцю можете пачынаць браць кнігу, яна больш поўная, яна больш падрабязная, значна лепей арганізаваная, і правілы не значна змененыя. Вось, я вельмі рэкамендую 24-й год. Ачмуральна. Ось. То бок, як першую кнігу, бярыце яе. Яна вам дапаможа значна больш, чым мне дапамагла кніга 14-го года 7 гадоў таму. Ось. Так. Працягваем далей. Абмяркоўвайце сесію па часе, спыніце раней, калі пажадаеце. Гэта таксама вельмі важная штука, якой я таксама часта маю праблему, але калі у асабістасці гэта важна для вашай першай сесіі, вы будзеце жадаць, калі, ну, я скажу, апяшу свае адчуванні ад першай сесіі, я жадаў распавесці гісторыю за першую сесію, і я не ведаў, калі яна будзе сканчацца. І гэта нармальна, вы не ведаеце, калі ваша сесія будзе скончыцца, на якім моманце ў гульне. Так? Зрабіце так, каб вашая сесія скончылася, напрыклад, вы плануеце пагуляць 3 гадзіны. Скончыце на 3 гадзінах, можа быць плюс-мінус там 10-15 хвілін, не больш, можа быць паўгадзінкі. На гэтым скончвайце. І ўсё. Не трэба спрабаваць распавесці гісторыю, нават калі вам вельмі хочацца наступны момант распавесці сваім гульцам, не трэба. І нават калі вы не выканалі, вы планавалі на 2 гадзіны зрабіць сесію, на 3 гадзіны, і раптоўна вы разумееце, што вы стаміліся, то бок вы планавалі сесію на 3 гадзіны, як данжн-майстар, але вы стаміліся пасля першай. Спыніце сесію, не трэба давіць сабе таго, чаго ў вас няма, то бок
дайце сабе адпачынак. Адпачынак вельмі важная рэч, бо ён уплывае на якасць гульні, а гэта яшчэ ускладняе і потым адчуванне пасля адчування у гульцоў. Прайграюць усе, ад таго, што вы будзеце стомлены, прайграюць усе, і гульцы, і вы самі. Так што, калі ласка, спыняйце, абмяжоўвайце сваю сесію па часе, плануйце, колькі вы гатовы вытрымаць яе, 2-3 гадзіны, і пасля гэтага вяртайцеся вы можете спыніць яе ў любы момант, напрыклад, на першай жа гадзіне, на 1,5 гадзінах. Калі вы палічыце правільным, калі вы пачулі, што стаміліся, лепей спыніцца, чым працягваць, калі вам гэта не падабаецца. Спыняйце свае сесіі, адпачывайце, рабіце перапынкі, а лепей з новымі сіламі сабрацца ў наступны раз. І нават калі гульцы такія, а мы жадалі, што мы пасядзім даўжэй, прыдумайце што-небудзь яшчэ чым заняцца. Вы група людзей з агульным хобі, пасядзіце, абмяркуйце проста ДНД, а вы, як данжн майстар, можете ў гэты момант адпачыць. Вось. Адкуль у фэнтэзі з'явіўся архетып таверны з ДНД ці ад трактыра, які валодаў Лаур Наркінс? Складана сказаць. Я думаю, што гэта, The Prancing Pony, магчыма, Толкін паўплываў, але гэта складана сказаць. Я не думаю, што хтосьці... Я думаю, гэта тэма для даследавання і цэлага відэа на YouTube. Вось, адкуль з'явіўся гэты архетып. У мяне няма на гэта адказу. Я просто зараз прыдумаю адказ, сваю тэорыю, што таверна сама па сабе з'яўляецца месцам сустрэчы розных людзей з розных месцаў, і нават які бы у вас сусвет не быў, любы сусвет, які бы у вас не быў, там могуць з'явіцца вельмі нечаканыя і вельмі нечаканыя і вельмі дзіўныя персанажы. Такім чынам вы можете ў любым выпадку з карчмой зрабіць гісторыю, таму што гэта зручны элемент, з якім можна працаваць. Вось. Месца, дзе сустракаюцца адначасова, у трактыр могуць зайсці і ахоўнікі, і нейкі мелкі шляхціц, і гэтае самае, і проста рэйд нейкі ў таверне можа адбыцца, і кантрабандысты, і святары, і падарожнікі гэтае самае, з далёкіх зямель, і неверагодныя істоты. Карчма — месца сустрэчы вельмі розных сусветаў. Вы можете зрабіць што угодна з карчмой, таму як інструмент яна можа быць вельмі карыснай, але чамусьці лічыцца вельмі заезджанай такой тэмай. Так што адкуль яна ўзялася, не адкажу, але гэта добрае месца, каб пачаць любую гісторыю. Любую абсалютна. Амаль абсалютна. На хоррор таксама можна з яе пачаць, чаму не. Добра, глядзіце. Далей у мяне быў план, што я не быў упэўнены, што мы сёння закрыем усё. Я думаў, што хутчэй за ўсё не закрыем. Далей у мяне быў план распавесці вам, калі вы ДМ, які правёў сваю першую сесію, хутчэй за ўсё вам спатрэбіцца 3, 4, 5, можа, сесій, каб зарыентавацца ў гульне, каб зразумець, што у вас, якія у вас ёсць праблемы, што вы не разумееце, і у вас могуць узнікнуць шмат пытанняў. Гіганцкая колькасць пытанняў. Проста ў гэты момант я быў перагружаны пытаннямі. Я сядзеў на форумах, я нагадваю, я той чалавек, які пачынаў з нулём людзей, якія маглі бы мяне ўключыць у хобі. 0 абсалютна людзей у гэтым. Таму і я не меў нікога ў асяроддзі і не ведаў ні аднаго клуба, таму я збіраў літаральна з нуля навокал сябе суполку. Так? Таму у мяне ў гэты момант было да халеры пытанняў. Вы можете задаваць гэтае пытанне, калі вы зараз у гэтым самі кропцы, і вам можа спатрэбіцца дапамога. Задавайце гэтае пытанне на Ютубе, магчыма, на наступнай раз, калі мы збярэмся, таму што я зараз буду скончваць. Далей у нас будзе, калі мы ў наступны раз разбярэм, што рабіць, калі прайшло некалькі сесій. Вось гэтае пытанне я выдзеліў некалькі з іх, але іх насамрэч можа быць мільён. І яны могуць быць вельмі рознага сэнсу. Па тыпу, як я зараз спрабаваў максімальна не кранаць правілы увогуле, таму што правілы гэта вельмі адносная халера. Вы можете задаваць пытанне наконт правілаў, я магу нешта тлумачыць, там сродкі даваць вам нейкія. Увогуле гэта вельмі добрае пытанне. Так, момант пра час, добры для сканчэння першай часткі лекцыі. Так, гэта якраз такі яно і ёсць. Дык вось, калі ласка, далей мы будзем разглядаць ужо пазней 53OU1. Вітаю суполцы. Мы дасягнулі толькі што гол нашай суполкі. Нас зараз 200 чалавек. Віншую нас. Усе можете паклапаць сабе. Дзякую вам вялікі. Дзякую вялікі, што прыходзіце. Дзякую вялікі, што глядзіце. Вось. Добра.
Наступнымі будуць гэта тое, што рабіць, калі прайшло некалькі сесій, таму што ёсць важныя мэты, для якіх можа быць занадта шмат на першы раз ваш. Нават для таго, каб гэта разбіраць увогуле перад першай сесіяй, таму што вы і так ужо будзеце перагружаны. У вам будзе да халеры ўсяго. Я ўжо занадта нагаварыў, і гэта можа быць шмат. Гэта можа быць да халеры. Таму праз 5 сесій, прыкладна, вы ўжо будзеце такія, я не разбіраюся ні халеры, але ўжо у мяне ёсць нейкія пытанні, скажем так. Вы трошки утрасіце гэта ў сабе ў галаве і правілы разбярэце, і не будзеце разумець, як будаваць гісторыю і так далей. І пазней яшчэ гіганцкая секцыя будзе пра карысныя хітрыкі, якімі карыстаюся зараз, сабраў скажем так, пакінуў найлепшае за 7 гадоў досведу. І яшчэ я планаваў зрабіць секцыю, якой я літаральна з нуля, абсалютна з нуля, без аніякай падрыхтоўкі спецыяльна, я буду спецыяльна не думаць на гэтую тэму і нічога не падрыхтоўваць. Мы падрыхтуем сесію, як я рыхтую зараз. Я жадаў бы вам гэта паказаць, як я гэта раблю, якімі інструментамі я карыстаюся. Каб гэта зрабіць, я ленівы чалавек, я раблю гэта хутка і спрабую гэта зрабіць максімальна эфектыўна. За 10 паўгадзінкі, за 40 хвілін, можа быць за гадзіну, з таго, што я буду ўсё тлумачыць. Хутчэй за ўсё гэта займе 1,5 гадзіны альбо 2. Вось. Я падрыхтоўваю сесіі на 3-4 гадзіны, бывае на 6-8 гадзін у выніку яны расцягваюцца і гэтак далей. То бок эфектыўна, прыгожа, цікава, як кантраляваць тэмп гульні і іншыя вось гэтыя моманты. Я думаю, гэта будзе цікава тым, хто нават доўга вядзе гульні, можа быць, проста падзяліцца досведам паміж нават тымі, хто ўжо даўно ў гэтым хобі. Добра. На гэтым скончыў. Я жадаю вам добрага вечара. Мы пабачымся з вамі ў панядзелак. Па перакладу Disco Elysium я выклаў пост на кофе, каму цікава, пачытайце. Я апісаў, як у мяне прагрэс ідзе у выніку, дзе на якім этапе я знаходжуся, якія планы з перакладам Disco Elysium. Так што, калі ласка, завітвайце. Я буду яшчэ апдейты на кофе выкладваць і выкладваць і ў тьютары, і на стрымах абмяркоўваць. То бок гэта тэма у нас нікуды яна не падзелася, проста сёння быў стрым не аб гэтым, так? Добранька. Пабачымся ў панядзелак. Жадаю вам добрага вечара і добрых выходных. Да пабачэння. Пачакайце-ка. Рэйд. Самае галоўнае. Дзеля чаго ўвесь стрым ладзіўся-то, халера-то? Дайце-ка рэйд. Пачакайце-ка. У нас зараз Шаграэль гуляе ў V-Rising, з кімсьці яшчэ з Ікуткі бачу. Так, Ватафака ў Сквад, Франакбат у Firewatch і Вершнік у Shinkansen Zero. Я нават такое не ведаю. Так, оказывается, есть вельмі класныя сайты, дзе можна гуляць D&D онлайн. Згуляй і зрабі па гэтым стрым. Я коротка гэта закранаў сёння на стриме. Ёсць такія сайты, так, і іх даволі шмат. Я апошнім часам іх не карыстаю, таму што мне вельмі падабаюцца гэтыя самыя. Вельмі падабаецца весці за сталом, мне вельмі падабаецца бачыць твары гульцоў. Мне вельмі складана весці гульні онлайн, але я разумею, што для кагосьці гэта адзіны выхад нават. Так, Вершнік, мы даўно ў яго не былі. Мне падаецца, таксама вельмі даўно не былі. Франак таксама даўно яго не было. Давайте да Вершніка сёння. У яго 0 гледачоў, гэта таму, што ён толькі-толькі запусціўся. Давайте да Вершніка. Я не ведаю, што за гульня, таму вось якраз і паглядзім. Я так разумею, мне адчуванне, што гэта будзе зараз хорар. Я магу памыляцца, давайте да яго завітаем. Навагодні начны цягнік. Дакладна хорар будзе, 100%. Добрага вам вечара. Паляцелі да іх.